Будем лічыць, што ты з абобы. З абобы, да. О, нормально. Так. З намі сёння ў віртуальнай студыі распрацоўшчык Obsidian. Скажыце, калі ласка, чаму вы выбралі менавіта такую гаму для абобы? Таму што я лічу, Да. што такі колер цалкам натуральны для персанажаў. Пэм-пэм-пэм. Відзік. Добра, давай тады можа пачнем з таго, што паскардзімся на аблокі, на нябёсы. О, давай. Просто Мы же уже записываем. Я не заўважыў, што мы уже записываем. Давай. О, скардзіцца. Скардзіцца — о, это нас у крыві. Гэта мы любім. Ну што? Што тут можа сказаць? Ну, нібыта ідзе нейкі апакаліпсіс да нас, і будзе нам гамон. Па-першае, чужы землятрусники там моцныя ляпнуў Мгм. у Венесуэле, там нейкая Так, так, бачу. магнітуда 7, 7 з паловай. Потым я чытаў пра Эль-Нінье. Ну, я думаю, што вы так больш-менш нехта хоць вухам адным вы чулі пра Эль-Нінье, якая там уплывае ў Ціхім акіяне, можа паўплываць на як бы так сказаць, на падзеі Клімат. кліматычныя Мгм. ў гэтым годзе. Так, ну, у сэнсе, што там, калі гэта Эль-Нінье разыходзіцца, нешта набірае моц у Ціхім акіяне, гэта можа паўплываць на нейкія там недзе штормы могуць, нейкія буры, там тэмпературы могуць скакаць, карацей. Кажуць, што ў гэтым годзе нібы гэта Эль-Нінье крышачку выйшла за Наймацнейшы межы. ў гісторыі, Так, і што ну, калі апошнім не разам ён такі наймацнейшы. быў моцны, то былі вялікія Так, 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 засухі, так, і праз гэта так, там так, так. штосьці дзясяткі нейкія мільёны людзей загінулі. Ну, карацей, Карацей, што нібы гэты год вельмі будзе анамальны, і пажары, і па спякоце, па гарачыні мы бачым, што да нас он ідзе. І нейкі там, я глядзеў, я падпісаны на беларускі там тэлеграм аднаго метэаролага, і я пра там надвор'е, ну часценька так, так. гляджу, таму што так, надвор'е, таму што мы людзі, якія жывем не ў горадзе, мы крышачку болей залежныя ад надвор'я, і на нас гэта крышачку болей уплывае. Нам трэба ведаць, калі будзе дождж, не будзе дождж. Нават бялізну вынесці пасушыць трэба разумець, ці будзе там знясе ці не знясе яе з вяровак. Умоўна, вось паглядзелі там, значыць, гэта, і ён паказваў, што па гэтых усіх прагнозах на суботу, на нядзелю нібы на захадзе, на паўднёвым захадзе Беларусі, карацей, у Брэсце будзе ледзь 40. Ну і там уже калі ісці на ўсход то Беларусі будзе памяншацца тэмпература. Можа там, ну, 30, больш 30-100% павінна быць. А вось у некаторых пунктах Беларусі можа дайсці да 40. Вось, так што, рабяты, я нават не ведаю, што сядзіце дома ці не сядзіце. Ну, тут як бы у каго што дома ёсць. Калі ў цябе дома ёсць, Млянку трэба хавацца. ну, Тут тут трэба пэўна. зямлянка, таму што кажуць, не выходзьце з дому. Дык вось, не выходзьце. У мяне, напрыклад, у Мінску кватэра на першым паверсе. Я калі з яе не выйду, я зваруся там нахрэн. У мяне там Мгм. няма ні кандзеяў, нічога. А ноччу, напрыклад, умоўна там, каб хоць праветрыць хату, паадчыняеш вокны, это першы паверх, там прахадны двор, ну, умоўна, вуліца прахадная. Там Мгм. ноччу алкашы, спевы, бойкі, каты, і ты, ну, ты уже не разумееш, ці лепш табе ляжаць варыцца, ці гэта ўсё слухаць. Таму што слухаеш, сабакі крычаць, а калі мы былі бы яшчэ з малой, і малая бы прычынала, карацей, не дай бог. Мгм. Вось. Так што, як будзеш перажываць гэта ўсё? Ну слухай, я дзеля гэтага спецыяльна падгадаў так, каб паехаць на вёску. Заўтра Мгм. ранкам выязджаем. Прыкладна 7-6 гадзін, калі пашчасціць. Зойме дарога. Упершыню едзем адныя з дачкой. Ёй яшчэ няма 3 Мгм. гадоў. Не ведаю, як гэта будзе. Такая дарога доўгая. Яна яшчэ ў нас Адны, а ў перыядычна, сэнсе адны, як вы раней ездзілі не адны? ну, з жонкай З утрох. жонкай, у сэнсе ты з дачкой толькі? Ну так, Ёлка. так, так. Мгм. То бок, не ведаю, што з гэтага выйдзе, таму што это 7 гадзін за рулём і, ну, пэўна, нейкія мульцікі буду ўключаць. Спадзявацца, што засне Мгм. ў нейкі момант. Таму што
трэба распланаваць і нейкія гэтыя прыпынкі на шляху па гэтай трасе ад Гродна да Шмяны. Паглядзець, дзе якія АЗС, дзе можна спыняцца, хадзіць у туалет, просто так Мгм. пахадзіць, патупаць. Ну, будзем Ну глядзець. так, будзе дарога такая сабе насамрэч. І доўгая, і за малой трэба глядзець, і гэта ўсе моманты, і пад'есці, і папісіць, і это самае пахадзіць, і ножкі Мгм. размяць. У нас яшчэ Карацей, такое нязручнае крыху крэсла гэтае дзіцячае. Яно паваротнае, і яно можа мантавацца толькі там, дзе ёсць ізафіксы гэтыя самыя. У мяне на пярэднім пасажырскім няма ізафіксу. Я не магу яе пасадзіць на пярэднім пасажырскі. Яна будзе дзесьці ззаду сядзець. Я не ведаю, як мы даедзем, але ой. мгм. Назаду ты і бачыць не будзеш. Прыйдзецца тады можа люстэрка даварачваць, а люстэрка давярнуць гэта адразу небяспека, там уже ты павінен бачыць, хто там ззаду цябе едзе. Ну, Па карацей, ПДД. так, раскажу як-небудзь, калі даедзем. Мгм. Як у нас гэта ўсё перажылося, але так, калі вы дзе-небудзь у вось гэтай частцы свету, а ў гэтай частцы свету даволі шмат, я лічу нашых Мгм. слухачоў, то сапраўды рыхтуйцеся. Я жару спякоту перанашу вельмі вельмі цяжка, таму для мяне Слухай, гэта проста 100% нейкі гэта кашмар. ўзроставая тэма. 100%. Што гадоў, ну, 15 таму ты бы такі: "А, нармальна, піўка выпіў і ўсё па кайфу". Зараз, ну, прям нешта недобра робіцца. Не скажу, што, канешне, інсульт, і ты ляжыш і не можаш падняцца, але сапраўды неяк усё нешта не тое. Ну, слухай, мы скардзімся вось тут, я табе хочу сказаць, у Афганістане 48, Мгм. 49, Але ж у яны 51 у Іране. прывыкшыя. Яны Халера, прывыкшыя. Нічога страшнага. там, пэўна, ніхто не жыве у гэтых краях. Ну так. Ну. Тым больш, праўда, таксама там заўважа, ну, зразумела, што ўсё залежыць ад вільготнасці, ад нейкіх там умоў, ну, тэмпературы можна зусім па-рознаму, зразумела, могуць Адчувацца. уздзейнічаць і адчувацца так. І там таксама у тым жа надвор'і прачытаў праўду, кажуць, што умоўна параўноўваць схавацца ў хаце дзе-небудзь на поўдні і ў нас. У нас, дзе ўсе дамы укладваюцца ў тоўстыя сцены, там дзе яшчэ уцяпленне абавязковае, што ў нас Мгм. дамы ж, ну, з разлікам на зіму робяцца большасць. Зразумела, што нейкі там па гостых стандартах, таму і сцены таўшчэй, больш тоўстыя, і недзе уцяпленне, і больш як тэрмасы. І вядома, што ў такую спякоту яны там пэўны час, канешне, яны там патрымаюцца яшчэ, але потым нагрэюцца, і ўжо хрэн ты гэта цяпло з гэтай хаты выганіш. А умоўно там на тым самым поўдні это і домікі просценькія, не так гэта самае. Ну, па-іншаму крышачку ў хаце ўсё ж такі Мгм. ўспрымаецца, чым у нас. Вось, так што так, хавайцеся, Да то ў куды-небудзь. Аўстраліі вунь 13. Трэба міграваць, карацей, паміж гэтымі двумя У іх ж зіма, все кавалкамі правильно. свету. Ну, Эх, правильно. пашчасціла. Ну, это самае. Што? Ну, з надвор'ем зразумела. Карацей, зноў наш каменнагорска-кунцаўскі веснік паведамляе: 14 рублёў я купляў трускаўкі. У мяне ж у вёсцы, я ж расказваў, што ў мяне ў вёсцы Ну так, з'явіліся суседзі. Вось такія. Вось такая а што можа, здарылася? зараз прынесу пакажу. А што А это зрабі было? яшчэ раз ось так? Ось такія. Ну, добра. Нешта. Что ты думаў, Нібыта это я так. магнетаў, я магу здзейнічаць на тэхніку? О, зноў нешта блішчыць. Это я правяраю, можа, у мяне суперздольнасці, ведаш, як ты калі у мемах, калі нешта раптоўна злавіў рэзка, думаеш, можа, ты чалавек-павук, і Мгм. пачынаеш Так, лезть, так. можа, О, зараз глядзі, зноў было. убачыў. Супер, дакладна, у мяне ёсць нейкая здольнасць, але я яшчэ не ведаю якая. Калі ў мяне здольнасць проста выключаць сваю ўласную камеру, то я думаю, это так сабе Зараз суперздольнасць. дагуляешся, мне падаецца. Я буду правяраць цяпер кожны раз. Значыцца, трускаўкі вялікія, смачныя, без хіміі. Чаму? Вось ты сказаў, што яны адыходзяць ужо. Мгм. Ізноў.
Сказаў, што яны ўжо адыходзяць, і я пагаварыў з гэтым суседам, з хлопцам. Ну, ён ж, вядома ж, шарыць. Ён сказаў, што так, на Піншчыне, на поўдні яна ўжо адыходзіць. Мгм. Бок яны ўжо перайшлі ўжо гэты этап, калі яна была ў самым такім у самым саку. І зараз у іх і яна зараз на рынку з'явіцца дробныя клубніцы, дробныя трускаўкі. Яны будуць, значыцца, дробныя, яны будуць іх больш падварэння, і як ён кажа, яны моцна псуюць кошт на рынку, таму што вось Мгм. на поўдня ўжо дайшла, яны ўжо напрадаваліся за свае за 20 рублёў вялікія прыгожыя. Стаецца дробны, яны гэту дробную пачынаюць пуляць рублёў па 10. Яна там, ну, Мгм. такая, ну, ведаеш, гэта як у нас усіх на дачах расце такая. Вось, сярэдняя паласа ў Беларусі зараз самым сок. Вось Новагрудак, там рэальна, ну, там яна вось прама зараз яна буяе і самая прыгожая. І вось ім прадаваць зараз вось эту буйную цяжка будзе з коштам. Ну, вядома, што візуальна яна, конечно, адрозніваецца. Людзі ну, бачаць же, што гэта памерам з далоня там такая чыста. Але ўсё роўна розныя бабкі будуць. Ну тут 10 рублёў, а там, умоўна, 15. Ну, конечно, яна пойдзе І возьме за тое 10. клубніка І завецца, і тое, і гэта тое. клубніка. А гэта, скажць, ну вось гэта хоць падобна, таму што маленькая, жоўтая, зялёная, вось як у мяне на агародзе, а тут нейкая вялікая, чырвоная, пэўна, хімія, пэўна, ненатуральная, ГМО. ГМО. Так. ГМО. Ось, таму браць я не буду, возьму гэту кіслую недарэчную. Ось, так што, кажа, ёсць нюанс, але, конечно же, людзі, якія шараць, у іх бяруць. Ну, смачна. Вось мы наядаемся. Там, разумееш, еш як яблык. Вось ты просто бярэш, умоўна, вось амаль так у руку яна ўлазіць, і ты еш, прям еш, і ты такі, маці. Ну, вось каб я яе такую бачыў на рынку, я б сапраўды падумаў, што гэта хімія. Ну, я такі, Мгм. типу, такое толькі ў кіно паказваюць такую. Такія клубніцы, таму добра, калі ёсць у каго гэта ўзяць, і ты прям бачыш, як яна там расце, і ты прям можаш прыйсці, ну, паглядзець, як яна вось яна зямлі трычыць, і вось там сапраўды яна вісіць такая прыгожая. Ёсць і маленькія, ёсць Мгм. і вялікія, ты разумееш, што гэта, ну, это селекцыя такая, ну, адбіраюць, вядома, на продаж палепш, папрыгажэй, а не прыгожыя, ну, недзе там застаюцца. Днём ці ноччу Вось. бярэш? У прынцыпе, у таго чалавека няма плоту. І можна падысці з лесу. Праўда, там ёсць канкурэнты ў выглядзе казуль, ласёў, нейкіх баброў. І Так што ўсіх ноччу іншых там можна... рагуль. Так, там ноччу можна, калі ісці па кустах да гэтых клубніц, можна Мгм. каму-небудзь на хвост раптоўна наступіць, які таксама ішоў па клубніцы. Это канкурэнт які-небудзь. Рэч, расказваю таксама ж суседзі расказвалі, што хацелі мы ў іх, значыцца, купіць яйкі тыдзень таму. Прыехалі, ўсё, ну, там, кажу, я як бы, ну, там, мунакі, ну, не дзясятак, можа, там, латок, вялікі, Мгм. там, колькі, 3 дзясяткі, напэўна. Кажа, няма ўжо, яек ноччу нехта залез, ды і падушыў кур, напэўна, колькі ён казаў, 10, напэўна, падушыў. Халеры сабе. Ну, неяк так, ведаеш, калі вось жывеш на вёсцы, яно па-іншаму так успрымаецца, думаеш, ну это ж просто па-гаспадарскі, ты яго разумееш, вось у чалавека ёсць, там, ён гадаваў іх, яны раслі, а потым просто нехта ноччу нейкая падла залезла і ўсіх падушыла, прычым, Шашок? што не... Ну, шашок, тхор, там іх жа насамрэч вялікая колькасць розных вось Колькасць. гэтых, ну, сусліка лісаў нейкіх незразумелых. Ну, вось. І прычым, што, ну, той же самы тхор, ён павінен быў пакусаць. Ну, Мгм. ён кажа, што звычайна галовы адкусвае. А тут нібы просто от у такое у запал Пабавіўся. у запал палявання нейкі трапіў і ўсё Мгм. просто пачаў душыць налево і направо. Прычым, што там ёсць агароджы, ўсё, а яны неяк так прызвычаліся, што больш-менш бяспечна апошнім часам было, і там пакідалі нейкае там ці то дверцы, ці акенца, каб, ну, каб гаспадарка вялікая, і каб не кожную раніцу не хадзіць і вечар не заганяць гэтых курэй. Просто пакідаюць гэтыя дверцы, туды-сюды самі ходзяць. Ну і вось, глядзі ты, ужо даўжэй і даўжэй я знікаў, ты бачыў? Можа, гэта ніндзя гэта, праз Можа якую мы быць. Можа відзелі. быць. Ну, караці, у нас тут, але ён расказаў, нават ваўкі прыходзілі раней, і ваўчыца аднойчы была, ну, не ў гэтым годзе, канешне, была ваўчыца з Мгм. ваўчанятамі з 2, і таксама расказвалі, што
тых самых козы ў іх былі, гэта было даўно, а то можа напэўна з 10 можа там, ну карацей нейкі час таму, і расказвае, што яны толькі вось у гаспадарку гэта нешта спрабавалі, глядзелі, і вось гэтых коз, прычым што было некалькі там, ну нейкая колькасць даволі вялікая, усіх там падзёрлі гэтых коз, гэта Мгм. ваўчыца, і косы падзёрла, і кажа, што яны іх шукалі, і недзе там каля нейкай ракі толькі косткі засталіся, толькі знайшлі умоўна. Там паелі. Карацей, у нас тут край, я табе крычу. Разумееш? Трэба Трэба асцярожна. якую-нибудь Філіпа трэба асцярожна фотопастку выпускаць. фотопастку на Піліпку поставить ці на кого там дзе-небудзь карацей магчыма якую-нибудь чупакабру Ну, сфоткаеш я табе продасі крычу, тут фоткі у каго-небудзь можна раёнку злавіць. і О, станеш раёнку мільянерам. полетець. Ну так. Кошык бульбы, можа, толькі дадуць за гэта. Мільянерам тут зробішся. Канешне, ага. Вось, нейкі такія, карацей, у нас тут падзеі. Ну карацей А, жыццё ну, бруліць, але так. такое адчуванне, што пэўна магчыма Так. жывёл табе хаця ты ж у горадзе жыўшы, адкуль ты ведаеш іх стала больш ці менш, Ну. што можа вёскі выміраюць і Прычым, больш-менш, тое ж кажуць, вось здавалася б, дзікоў. Вось у Польшчы у Мгм. вас іх там зусім неяк там бедлам нейкі з імі, ну недзе там у нейкіх пэўных так, рэгіёнах яны яны ў там парламенце ходзяць. сядзяць дзікі на сесіі ходзяць Ну, так галасаваць. Слухай, ну з такой-то колькасцю дзікоў нехта іх павінен прадстаўляць, у прынцыпе. Это лагічна. Яны павінны мець прадстаўніцтва. Вось, я думаю, што іх, ну, не ведаю, чамусьці я так упэўнены, што у нас, ведаеш, мала гэтай дзікай жывёліны Мгм. засталося. А они кажуць, што тыя ж самыя дзікі, дзе на іх паляваць там умоўна нельга, якая-нибудь пушча ці яшчэ што, там, кажуць, іх проста процьма, Здольна. яны бандамі ходзяць. Так, а тут іх адстрэльваюць, тыпу, нават і выдаюць же гэтыя квоты на паляванне для кантролю колькасці. Бок іх тут сустрэць вось тут у вёсках ужо складана, а ёсць месцы, дзе іх прям ошень шмат. Мгм. Так что ну і казулі ж недавно таксама мне тут хадзіла ўсё па агароду, ўсё мой вывучала. Я вообще уже абамлелі ўжо. Ідзі адсюль, кажу. Ты што, няма дзе хадзіць? Кажу, не бачыш, хата стаіць, машына. Зразумеў, што людзі жывуць. Карацей, у нас тут шмат каго ёсць і жывуць. Так, і без сабак тут, канешне, такое, каб яны трэба, каб сядзелі, каб здалёк бачыць, брэшуць, адганяюць, і там Мгм. мала хто заходзіць. Зразумела. Ну добра. Мгм. Можам пераходзіць да нашых Я адстраляўся, галоўных тэмаў. Так. Прывітанне Я ўсім ўсё расказаў, з што вами ў віртуальнай студыі Відзіка за нумарам 76 знаходзіцца Яўген Рудзі і Віталь Аляхновіч. Вітанчыкі. Hello, усім здароў. Сёння мы записываемся крыху раней. Крыху назбіралася, як мне падаецца, такіх якарных тэмаў, пра якія можна пагутарыць, а там ужо чым далей да нядзелі, тым гарачэй, тым складаней, цяжэй будзе нам записывацца, таму вырашылі запісацца крыху раней. Пагаворам пра Steam машыну, прагаворам крыху пра GTA 6. І пэўна, ты памятаеш, калі я ў мінулым выпуску казаў, што ёсць у мяне такая ідэя, каб да GTA 6 падрыхтавацца, узяць якую-нибудь бэушную. Набыць Xbox, ага. Так, бэушны Xbox, ўсё такое. На тыдні стала вядома, што колькі агулам будзе каштаваць новая GTA 6. Адкрыліся на яе перадзаказы. І гэтыя перадзаказы таксама прынеслі інфармацыю пра тое, што агулам на старце, на рэлізе гульні ніякіх дыскавых выданняў з GTA 6 не будзе. То бок, умоўна дыскавыя выданні, каробачныя выданні будуць, фізічныя копіі, як гэта называе Rockstar, яны сапраўды будуць, але унутры гэтых фізічных каробак будуць знаходзіцца выключна толькі, як это называецца, паперачкі, дзе будзе запісаны лічбачкамі код, які, калі вы там... Так. Там просто паперкі, як гэтых пячэннік з пажадання, ты купляеш за $100, а там табе, ну,
Шчасця, здароўя, паперка і все. Без кода, без нічого, просто так. У гэтых фізічных копіях будуць выключна паперачкі з кодам на гульню і відавочна, што аднойчы актываваўшы гэты код, ты ўжо больш не зможаш яго укласці назад у коробачку, перапрадаць гэтую коробачку дзе-небудзь на куфары, таму што гульня ўжо будзе актываваная на тваім аккаунце, на PlayStation 5 аккаунце ці на Xbox-аўскім нейкім аккаунце. І такім чынам уся вось гэтая мая хітрасць па тым, як надурыць сусвет і крыху зэканоміць грошай і паспець пагуляць на рэлізе і ў той жа час як бы не прывязвацца да платформы Xbox ці PlayStation. На жаль, гэтая хітрасць не спрацуе. І абдумаўшы ўсё гэта, паглядзеўшы на ўсё гэта, паразважаўшы, я поняў, што тады агулам ніякага сэнса ў мяне няма. Я, канешне, люблю гэта Vice City, у мяне ёсць да яе нейкія настальгічныя эмоцыі, настальгічныя ўспаміны, але, відаць, проста буду чакаць, калі яна з'явіцца на ПК, гэтая гульня, і тады ў Steam, хутчэй за ўсё, я яе проста набуду, таму што Steam гэта для мяне такая асноўная пляцоўка, з якой я не хачу нікуды сыходзіць, дзесьці штосьці кудысьці яшчэ набываць, таму што гэта умоўна мая гісторыя, відэагульнявая гісторыя, гэта маё месца, дзе сабраны ўсе мае гульні, уся нейкая інфармацыя, статыстыка, увесь мой гульнявы інтарэс, і не хочацца яго нейкім чынам вось так распыляць па розных іншых аккаунтах. Што яшчэ важна і цікава з гэтага ўсяго даведацца? Па-першае, кошт гульні. Тут вы бачыце на вашых экранах зноў жа тэлеграм-канал Відзік, на які мы вас заахвочваем падпісвацца. Што тычыцца коштаў, стандартнае выданне будзе каштаваць $80, Ultimate Edition з рознымі унутрыгульнявымі ўзнагародамі будзе каштаваць $100. Як сёння я там ужо адзначыў у тым жа тэлеграм-канале, гэтыя $80 гэта умоўная цана, гэта цана, якая менавіта ў Злучаных Штатах Амерыкі актуальная. Насамрэч там раскідваецца гэты цэннік даволі шырока, ад $58 у паўднёвай Карэі да $100 у Венгрыі і $92 у Польшы. Польша, як заўсёды, знаходзіцца вось у гэтым топе краінаў з самымі дарагімі гульнямі. Зразумела ж, таму што няма калі гуляць, трэба працаваць. Не разумею, чаму такое менавіта стаўленне ва ўсіх гэтых выдаўцоў на Польшы, але вось там 350, здаецца, злотых, гэта амаль $100. Што яшчэ непрыемнага з тых агучаных цэнаў, з усяго таго, што нам паказалі не Valve, а Rockstar Games. Ultimate Edition гэта будзе па сутнасці розныя там шкуркі, розныя аўтамабілі, розныя нейкія касметычныя рэчы, татушкі, але гэта будзе у гэты Ultimate Edition за дадатковыя $20, гэта ўсё будзе ўваходзіць, але яшчэ ёсць праблемка ў тым, што гэта не так, што ты там запускаеш гульню і табе аддаюць у якое-небудзь меню, аддаюць ўсё гэтыя дадатковыя прыблуды. Гэта будзе выглядаць так, што ты запускаеш гульню і ў цябе у гульні, у гэтым адкрытым свеце будуць знаходзіцца некалькі магазінаў, некалькі крамаў, тату-салонаў, крамаў, якія тычацца аўтамабільных крамаў, дзе будуць прадавацца аўтамабілі і розная касметыка. Яны будуць закрытыя для ўсіх астатніх, але вось для тых, хто валодае Ultimate Edition, такія крамы будуць адчыненыя. З гэтай нагоды у сеціве геймеры, зразумела ж, парваліся, таму што гэта прывычны стан геймера, заўсёды на штосьці скардзіцца, ад чагосьці рвацца. І там гэта ўжо называюць пачаткам канца. Вось зноў кантэнт хаваюць за нейкім дадатковым індустрыя памёрла. Да, так. І гэта, зразумела ж, для мяне, шчыра кажучы, гэта апынулася, увесь гэты скандал, які зараз спрабуюць раздзьмуць вакол гэтага, ён даволі
дзіўна выглядае, таму што ну прынамсі заўсёды мы ўжо да гэтага прызвычаіліся, на жаль, гэта ну так працуе. Скажыце яшчэ дзякуй Богу, што не даюць вось гэтыя 5 дзён раней за тыя $100, што ты будзеш мець тыпу ранні доступ да гульні на умоўныя 5 дзён раней, як гэта зараз любіць рабіць Xbox са сваімі гульнямі. Усе будуць гуляць у адзін і той жа дзень. Дзякуй і на гэтым. Ну а што вы там хочаце дадаткова зарабіць, зарабляйце. Што тычыцца $80, тыпу вось гэтая базавая цана, хадзіла шмат даволі чуткаў пра тое, якім жа будзе цэннік, і там усялякія розныя фінансавыя банкаўскія аналітыкі выказваліся наконт таго, што GTA 6 мусіць задаць новую планку для AAA гульняў, то бок гэта Rockstar павінна стаць першай кампаніяй, якая значна падыме цану на свае гульні, і там усялякія аналітыкі казалі, што базавая гульня агулам павінна каштаваць $100, але Rockstar Games вырашылі, што на такое не пойдуць, ім дастаткова апынулася і $80. Апошнія паўгады, год, пэўна апошнія некалькі гадоў можна ўжо назіраць, што шмат якія AAA гульні, якія выходзяць, яны каштуюць прыкладна $70. Раней яны там каштавалі каля 60. Вось цяпер GTA задае вось такую новую планку ў 80. Але тут таксама трэба шчыра сказаць, што калі б яна нават і базавая версія каштавала $100, то пэўна усе б яе набылі, таму што гэта гульня падзея, гэта тое, што чакаюць раз на одно пакаленне штосьці адбываецца, таму што мінулае выходзіла там у пачатку 10-х, прайшло ўжо колькі там 13 гадоў, нават больш пэўна, не памятаю дакладна. І калі б яна нават каштавала $100, то яе б усё роўно добра раскупілі, як мне падаецца. І бо ведаючы па сабе, ты вельмі шмат часу ува ўсё гэта па выніку гуляеш, і гэта адбіваецца. А ўлічваючы тое, што на старце, пэўна, не будзе новай GTA онлайн версіі, гэтай онлайн-версіі гульні, яе, пэўна, дададуць пазней, то з гэтым онлайнам там людзі праводзяць ёй у нейкія проста вар'яцкія дзясяткі тысяч гадзінаў даволі лёгка. Вось таму гэта ўсё, зразумела ж, акупаецца, калі пералічваць вось гэтыя вытрачаныя, выдаткаваныя грошы на тыя гадзіны, якія ты правядзеш у гульні. Вось на старце GTA онлайн не будзе, яна, пэўна, з'явіцца калісьці пазней. Што тычыцца дыскавага выдання, як я ўжо сказаў, дыска у першай гульні, у рэлізны дзень не будзе. Я бачыў дзіўныя чуткі ў твітары, дзе палякі пісалі, што нібыта гульня важыць 800 з чымсьці гігабайтаў, і таму яе проста фізічна не маглі увапхнуць на гэтыя дыскі. Чамадан DVD-рак з гульнёй. Ставце. Так. Гэта выглядае не вельмі праўдападобна. Магчыма, у нейкі момант гульня сапраўды разрасцецца да такіх маштабаў, калі там дадаваць нейкія экспаншаны і дабудоўваць гарады, і ў гэтым GTA онлайн якім-небудзь. Але, па-першае, заўсёды можна было зрабіць проста. Ёсць дыск, ёсць нейкая база гульні на гэтым дыску знаходзіцца, ўсё астатняе ты дапампоўваеш, але ў цябе ёсць дыск, які ты зможаш даць сябру пагуляць, які ты зможаш перапрадаць у выніку, і менавіта па гэтым дыску, па яго сапраўднасці будзе ўжо праходзіць верыфікацыя таго, ці маеш ты права гуляць у гэтую гульню на кансольцы. Але GTA пайшлі, Rockstar Games пайшлі у кірунку таго, што пазбаўляюцца ад фізічнага выдання, сапраўднага фізічнага выдання на старце, і такім чынам больш людзей будуць перасаджваць, прывучаць да таго, што зараз гульні трэба набываць у лічбе, калі ты асабліва хочаш у першы дзень уезд гуляць. Магчыма, яны так робяць дзеля таго, каб не дапусціць нейкіх там зліваў ці уцечак. Бывалі такія сітуацыі, калі дыскі прыходзілі на склады ва ўсялякія гэтыя магазіны, яны ж туды прыходзяць загадзя, і там тыдзень ляжаць перад рэлізам, і які-небудзь не вельмі
шчыры складскі працаўнік, ён мог адзін дыск сабе пазычыць і штосьці з ім зрабіць. Вось, але выглядае на тое, што гэта хутчэй такі рэверанс і дапамога ўсялякім PlayStationам для таго, каб яны змаглі яшчэ большую колькасць людзей, карацей, прадаць больш копій, усе змаглі, і ўсе змаглі на гэтым больш зарабіць. З яшчэ цікавостак, што тычыцца дыскавага выдання, была чутка, бачыў у твітары, што верагодна сапраўднае дыскавае выданне яно з'явіцца толькі ў снежні, то бок прыкладна праз месяц пасля таго, як ужо адбудзецца рэліз гульні. Таму калі вы не спяшаецеся асабліва, магчыма, ёсць як-то нагода перацярпець, пачакаць месяцок і пасля ўжо набываць гульню. Вось, для ўсіх тых, дарэчы, хто купіць GTA Vice City, хто купіць GTA 6 да 20 лістапада уключна, то бок гульня рэлізіцца 19 лістапада, але калі вы зробіце перадзаказ ці купіце гульню 19 лістапада у момант яе выхаду, вы атрымаеце спецыяльны набор Vintage Vice City Pack. Гэта такі ностальгічны водгук да арыгінальнай гульні 2002 года, дзе ў вас там будуць усялякія шкуркі на зброю, дзе будуць вось гэтыя класічныя аўтамабільчыкі, якія маглі мы бачыць у арыгінальнай гульні. І агулам я мушу сказаць, што гледзячы на скрыншоты, я не ведаю, на чым гэтыя скрыншоты былі зробленыя, на PlayStation 5 Pro, ці, магчыма, на нейкім супермоцным ПК, але гэтыя скрыншоты выглядаюць сапраўды так, некстгенава. Ёсць надзея, што мы сапраўды зможам пабачыць нейкую некстген гульню ўжо дзесьці напрыканцы жыццёвага цыклу, вось гэтага жыццёвага цыклу гэтага пакалення кансоляў. Вось такія навіны, што тычыцца GTA 6 і таго цэнніка, які на яе быў агучаны. Я ведаю, што думаю, што вось наконт вось кошта, просто там ж таксама не дурні сядзяць. Я думаю, што там была нейкая моцная аналітыка фінансавая, і я ўпэўнены, што было ўсё падлічана правільна, што умоўна вось ёсць гульня, такая гульня як GTA. Вядома, што гэта нейкі, яна выходзіць па-за рамкі звычайнага разумення нейкіх там гульнявых рэлізаў. Гэта гульня феномен, да? Фенамен, гульня, якая там будзе прадавацца амаль што ў любым выпадку, ну і будзе прадавацца вельмі добра. Я думаю, што яны правялі нейкае сваё ўнутранае даследаванне у тым, што ёсць нейкі парог, да якога усе будуць купляць нягледзячы, а пасля якога, ну вось нейкі фінансавы парог, пасля якога пачнецца рэзкае скарачэнне продажаў. То бок умоўны рэднэк у Амерыцы такі: я хачу гуляць у GTA. Яму кажуць сам 70, ён хрэн з ім. Кажуць 80, ён, ну хрэн з ім. Але 90, не, ўжо тут хрэн з вамі. Пачакаю зніжак. Ужо дарагавата. То бок я ўпэўнены, што яны паспрабавалі намацаць той самы парог, пасля якога ўжо, напэўна, задахрына. Тыпу, да гэтага будзе яшчэ невялікае вось гэта змяшчэнне, можа быць, нехта адмовіцца, калі мы там паставім 80, ну але гэты адсотак, магчыма, ўсё роўна перакрыецца за конт цаны. Але, напэўна, ўжо ставіць болей, гэта ўжо яны палічылі рызыкоўна. Вось, ну это што наконт цаны. І наконт продажаў, наконт лічбавай і дыска, магчыма, я ўсё ж таки думаю, што, ну, па-першае, ты прав наконт таго, што гэта, зноў-такі, гульня феномен. Адгрузяць на магазины за тыдзень, за два. Хто-небудзь сапрэ, хто-небудзь, які-небудзь амерыконцы дурны там, можа, ввогуле абрабуюць якую-небудзь краму, каб вынесці. Ну, такое можа быць. Ну, дзеля хайпу, дзеля таго чагось, гэта лёгка, каб там прадаць на пару дзён раней, зарабіць грошы. Так што, ну, я думаю, што такія, магчыма, такія сітуацыі маглі быць, гэта па-першае, каб пазбегнуць гэтых усіх спекуляцый. І па-другое, гэта добрая магчымасць двойчы прадаць гульню, таму што ты спачатку прадаеш усім, хто, ну, хочаш гуляць, ідзі гуляй. Вось табе лічбавая там, это лічбавая версія, купіў, гуляй, баўдзей.
А ўжо праз месяц, калі ўсе пагулялі, ўжо набылі ўсе, у каго гарэла срака, даруйце за такое слово. Вось хацелася вось прям зараз, хацелася прям у рэліз. Всё, калі ты ўжо пагуляў, вось табе прыгожая дыскавая версія, можаш купіць яшчэ, каб яна ў цябе стаяла на паліцы. І што? Мгм. Вядома, знойдуць. То бок это можна прадаць 2 разы гульню таму, хто бы, калі б ты адразу выпусціў яе ну, на носьбіце, ён бы купіў яе адзін раз. А так ён і хацеў вельмі пагуляць, ён купіў лічбавую. І потым ён яшчэ купіць, і то бок ён цябе 2 разы гэту гульню купіць. Ну, то бок мае права на існаванне такая сітуацыя. Але зноў-такі трэба рабіць рэмарку, што такая сітуацыя, магчыма, добра спрацаваць можа толькі з GTA. З усімі астатнімі трэба быць асцярожней. А GTA можа дазволіць сабе такія нейкія цікавыя эксперыменты з продажамі, як мне здаецца. Ну і вядома, што гуляць у гэта я не буду. Ну так чыста. Нават калі на ПК выйдзе не будзеш? Не, я да і ў 5-ю не гуляў. Ну, у мінулую. То бок А ў у мяне 4-ю? няма, 4-я самая лепшая. Ты не гуляў 4-ю GTA? У мяне Дзе апошні Ніка Сан-Андрэ. Белік. Гуляў за Беліка. Я там ну троху пабегаў, пагуляў. Я не маю нічога супраць гэтых гульняў, але ў мяне няма вось гэтага тыпу гарыць аж. Вось напэўна, каб у мяне быў там пасадзілі бы, сказалі, вось ідзі гуляй месяц. Цябе ёсць, ідзі гуляй. Я бы гуляў. А так, каб мэтанакіравана, нема ў мяне такога. Хаця, вядома, я з вялікім задавальненнем і Vice City праходзіў, і 3-ю GTA праходзіў, і Сан-Андрэас праходзіў, так бок, ну, Але нармальна 4-я, я стаўлюся да памятаю, яе. яна такая была. Я якраз тады быў у універсітэце. М. Я не памятаю, калі яна дакладна выйшла, але гуляў яе, калі ўжо вучыўся ва ўніверы. І якая там просто неверагодная была фізіка, фізоны, якой жывой, сапраўднай адчувалася гэтая гульня. Гэты горад, гэта было, канешне, шыкоўна. Спадзяюся, што штосьці такое зможа і такія ўражанні зможа падарыць і GTA 6. Зразумела, на яе зараз шмат надзеяў, таму што гэта павінен быць нейкі такі тэхналагічны, як мне падаецца, значны крок. Я не ведаю, што яны там змогуць зрабіць такого тэхналагічнага, што мы яшчэ не бачылі ў сучасных гульнях, але хочацца, каб гэта штосьці такое было. І вось з-за таго, што... Ведаеш, што мы не бачылі? Ведаеш, што мы тут дакладна не бачылі ў сучасных гульнях? Гэта добрай аптымізацыі. Калі яны зробяць проста прыгожую вялікую гульню, якая будзе працаваць на ўсім нармальна, гэта будзе шок-кантэнт. Тыпу, ніхрена так можна, аказваецца, рабіць нармальна. Ну, карацей, надзеяў на гэтую гульню складваецца вельмі шмат. Паглядзім, якое яна атрымаецца на рэлізе. Пакуль што я ад сваёй ідэі на рэлізе ў яе пагуляць пазбавіўся. Магчыма, калі я раптам стану вельмі багатым, тады я куплю сабе PlayStation 5 Pro, але я не ведаю, навошта яна патрэбная, бо больш асабліва... Ну, магчыма, там будуць нейкія эксклюзівы, халера. Ну, добра. Вось гэтая палітыка эксклюзіўнасці GTA плюс таго, што Sony зараз пераходзіць цалкам на уласныя эксклюзівы на сваёй платформе выключна, гэта сапраўды можа нейкім чынам прымусіць набыць PlayStation 5, але праблема ў тым, што PlayStation 5 Pro каштуе амаль $1000. Гэта нейкія шалёныя грошы дзеля таго, каб потым яшчэ і плаціць за гульні. Не проста, што яны ў цябе там будуць, ты яшчэ і мусіш потым іх А купляць. што яшчэ каштуе 1000? Што яшчэ каштуе 1000? iPhone? Я хотел сказать, Steam-машина, конечно. Ну, дарэчы, так. Можам перайсці да Steam-машыны, калі ёсць такое жаданне. Таксама на мінулым тыдні, на гэтым тыдні, я не памятаю, калі гэта адбылося, мы пайшлі з Паўлінай гуляць, я ее звычайна забіраю з садка, і мы выходзім гуляць, і я заўсёды там гляжу. Мне ёсць спецыяльны канальчык, куды чат-бот RSS збірае RSS з розных каналаў, з розных выданняў, розных сайтаў. Карацей, кожныя 15 хвілін усё новае ён мне пуляе ў гэты тэлеграм-канальчык, і я перыядычна адным вокам гляжу, што там новае з'яўляецца, і ўбачыў, што раптоўна
адбыўся як-то не рэліз. Карацей, Valve агучылі, колькі ж будзе насамрэч каштаваць Steam машына. Steam машына, калі вы не памятаеце, гэта такая умоўна ПК-кансоль, якую Valve анансавала яшчэ, здаецца, восенню ці зімой мінулага года. Яны анансавалі, і гэта кансоль, кубік такі невялічкі, дзесьці ў палову меншы за Xbox Series X. Ён працуе на SteamOS, гэта такі дыстрыбутыў Linux, які заточаны выключна на відэагульні, збольшага на відэагульні, зразумела, чаго можна, на ім можна працаваць з нейкімі лінуксовымі праграмамі звычайнымі, і на гэтым SteamOS працуе Steam Deck. Вось, анансавалі яны гэтую Steam-машыну. Крута, усім спадабалілася, усе былі зацікаўленыя, але заставалася галоўнае пытанне, яно тычылася таго, колькі гэтая Steam-машына будзе каштаваць. Таму што зусім хутка пасля таго, як яны гэта анансавалі, разгарэўся Раммагеддон, гэта крызіс з цэнамі і даступнасцю аператыўнай памяці і агулам нейкага сховішча захоўвання SSD-шкаў, там таксама з гэтым ёсць праблемкі. Карацей, з пачатку 2026 года вось гэты запланаваны рэліз Steam-машыны, ён быў перанесены на кудысьці пазней, і вось гэтае пазней нарэшце наступіла. Valve, як там згадвалася ў некаторых навінах прыкладна месяц таму, што Valve, там у загалоўках прямо пісалі, Valve завезла ў ЗША 250 тонн кансоляў. Valve завезла ў ЗША 50 тонн этих самых гарнітураў віртуальнай рэальнасці. То бок там па ўсялякіх такіх мытных паперах можна было адсачыць, што вось штосьці такое ў краіну завезена. І гэта ўсё завезлі, зараз наляпілі на гэта цэннік, і гэты цэннік насамрэч даволі балючы. Балючы не толькі для тых, хто, магчыма, думаў сабе прыкупіць вось такі невялічкі камплюкцер у выглядзе кансолі. Гэта нават менш за мой цяперашні камплюкцер. Я не пэўнены, ці будзе вам як відаць. Ён такі маленечкі там тарчыць. Я таксама збіраў менавіта міні-ПК, таму што ў свой час натхніўся Xbox Series X. Мне падабалася, колькі мала месца ён займае пры стале, і захацелася штосьці такое зрабіць, але ўжо ў выглядзе персанальнага кампутара, і зрабіў гэта, зразумела ж, не танна, таму што тут ужо табе патрэбныя такія камплектуючыя, якія паменшанага памеру. Калі гэта не стандартны памер, а штосьці такое паменшанае, яно звычайна выпускаецца ў меншых колькасцях, і праз гэта, з-за таго, што няма эфекту маштабавання, яно каштуе даражэй. У гэтым выніку мы назіраем прыкладна тое ж, з-за таго, што гэта даволі кампактная, невялічкая прылада, з-за таго простое, што яна зусім невялічкім тыражом, пэўна, будзе накладам даступная ў розніцы. Яна каштуе ад $1000 за версію на 512 гігабайт. Для тых, хто жыве у Польшы ці разумее польскія цэны, гэта 4389 злотых, гэта нават больш, чым $1000. Гэта там амаль 1200, штосьці такое. Карацей, не танна. Вось, а версія на 2 тэрабайты, якую прынамсі і трэба, пэўна, разглядаць, калі ты там нейкі больш-менш геймер, яна ўжо каштуе ад $1350 США ў Штатах, зразумела ж, без падатку. Ей больш за 5700 тысяч злотых. Вось, калі хочаце дадаць да гэтага яшчэ і кантролер спецыяльны, Steam-кантролер, то гэта таксама значна павялічыць цану прыкладна на 300 злотых або $80.
Вось і зразумела ж праз тое, што наклад у гэтага ўсяго невялікі. Apple яшчэ памятае, як было цяжка ёй з продажамі Steam кантролера у сэнсе таго, што не ўсе, хто хацеў купіць Steam кантролер, яго змаглі па выніку набыць, таму што там літаральна за паўгадзіны яны ўсе закончыліся. І цяпер Valve зладзіла выпадковую такую латарэю, праз якую будуць размяркоўвацца месцы ў чарзе браніравання. І такім чынам людзям, якія ў гэтай чарзе знаходзяцца вышэй, яны будуць атрымоўваць лісты, дзе будзе ўжо напісана, што у вас ёсць магчымасць набыць кансоль, вось вам спасылка, перайдзіце па гэтай спасылцы, заплаціце і дзесьці прыкладна з панядзелка 29 чэрвеня такія шчасліўчыкі яны пачнуць атрымоўваць сваю кансоль, сваю Steam-машыну. Цана, як я ўжо сказаў, магла быць менш. Праблема ў тым, што зараз увесь свет сутыкнуўся з дэфіцытам аператыўнай памяці і стваральнікі, вытворцы гэтай аператыўнай памяці, яны задзіраюць даволі высока цэны. У інтэрв'ю Gamer Nexus, гэта такі выдатны тэхналагічны амерыканскі YouTube-канал, там было невялічкая размова з прадстаўнікамі Apple, якія расказвалі, у тым ліку закранулі тое, як зараз адбываецца агулам вось гэтая супраца з вытворцамі аператыўнай памяці. І як я напісаў у тэлеграм-канале, там, калі пераводзіць гэта з такога больш-менш паліткарэктнага на звычайную чалавечую мову, то табе проста даюць раз у месяц колькасць аператыўнай памяці, якую ты можаш набыць, і цану, якую ты можаш, ты павінен за гэтыя плашкі памяці заплаціць. Калі табе гэта не падабаецца, то ты проста можаш ісці нахер, таму што ты там нікому не патрэбны, лічы, што яны, гэтыя вытворцы, для цябе такой дабрачыннасцю займаюцца, што агулам табе даюць магчымасць штосьці набыць. Калі ты не пагаджаешся, калі ты спрабуеш нейкім чынам дамаўляцца, памяншаць гэтую цану, з табой проста больш перастаюць размаўляць, і ты выпадаеш з гэтага спіса тых, на каго агулам, хто агулам можа атрымаць гэтую аператыўную памяць. Таму з таго, што падлічылі журналісты, там выходзіць, што дзесьці прыкладна на $250 маглі быць танней гэтыя кансолі, калі б не вось уся гэта валтузня з дата-цэнтрамі, са штучным інтэлектам, з дэфіцытам памяці. І такім чынам там базавая кансоль Steam-машына, яна магла ўжо каштаваць $750. Гэта куды больш адэкватны цэннік. Ён ужо на ўзроўні PlayStation 5, PlayStation 5 Pro у тым ліку. Але праблема тут узнікае у крыху іншым, у тым, што гэтая Steam-машына і яе жалеза, яны па выніку не дацягваюць да тых магчымасцяў, якія ёсць у PlayStation 5 Pro. То бок, вось гэта прадукцыйнасць гэтай кансолі, яна знаходзіцца на ўзроўні PlayStation 5 базавай, у той час, як цана яе знаходзіцца на ўзроўні PlayStation 5 Pro, вось этой самай дарагой мадэлі. Там не ва ўсё можна гуляць пры ідэальных наладах, не ва ўсім, тым больш у 4К ты зможаш атрымаць 60 кадраў у секунду ці нават 30 кадраў у секунду. Гэта такі вельмі кампрамісная прылада, якая каштуе даволі дорага. Калі б яе можна было выпускаць у нейкіх вялікіх маштабах, магчыма, гэта дазволіла б паменшыць выдаткі, і кожны асобнік мог бы каштаваць танней, калі б сапраўды гэты эфект маштабу быў. Але тут яшчэ ёсць і крыху іншы нюанс. Apple, чамусьці увесь час хочу сказаць, што гэта Apple, не, гэта Valve, і яны вырашылі, што яны не будуць субсідзіраваць гэтую кансоль. Яны прадаюць яе, лічы, што па сабе кошце, яны не прадаюць яе сабе ў мінус, і робяць гэта праз тое, што гэта не закрытая нейкая экасістэма, на якую можна выключна толькі паставіць SteamOS, на якой будзе знаходзіцца выключна толькі Steam, і якая
дазволіць купляць гульні выключна толькі ў стыме, запускаць гульні, якія ты выключна ў стыме і набыў. Таму што калі нехта купляе PlayStation 5, ён амаль гарантавана купляе і гульні, якія зроблены для гэтай PlayStation 5. Але калі я, ты, хто-небудзь купляе Steam машыну, то для мяне гэта была б купля ўжо для існуючай маёй бібліятэкі гульняў. То бок з мяне яны хутчэй за ўсё дадаткова зарабілі б прыкладна нічога, таму што я і так бы купляў нейкія ПК гульні і гуляў бы ў тое, што ўжо куплена для ПК са Steam. Адзіныя людзі, на якіх насамрэч Valve магла бы зарабіць, гэта людзі, якія наогул не гуляюць у ПК гульні, якія не ПК-геймеры, не ПК-шляхта, якія пачынаюць з нуля, і для якіх вось такая у фармаце кансолі ПК-геймінг, ён, магчыма, мог бы быць прывабным. Але тут з'яўляецца праблема ў тым, што прывабным ён не можа быць, таму што кансоль даволі танная і даволі дарагая, не танная. І сказаць, што яе шырако будуць набываць якраз такі людзі, якія не варацца ў ПК-геймінгу, на жаль, такое сказаць немагчыма. Хутчэй за ўсё яе будуць набываць нейкія фанаты Стыма, нейкія, калі такія існуюць, нейкія тэхнаэнтузіасты, але вось, на жаль, я не бачу, як Steam-машына зможа стаць чымсьці такім жа нават папулярным, як у свой час стала Steam Deck, як стаў вось гэта партатыўная гульнявая кансоль ад Valve. Вось, таму выглядае гэта даволі сумна. На жаль, праз розныя прычыны гэты дэвайс, як мне падаецца, ён хутчэй за ўсё увесь прадасца, але хутчэй за ўсё толькі праз тое, што яго не вельмі шмат. Тэхнаэнтузіасты, фанаты купяць на гэтым, закончацца, і, магчыма, праз некаторы час, калі сітуацыя на рынку ПК, на рынку аператыўнай памяці палепшыцца, мы, магчыма, убачым штосьці Steam-машыну 2 з больш лепшымі нейкімі тэхнічнымі характарыстыкамі і з больш, зразумела ж, прывабнай цаной. Пакуль што ўсё даволі кепска, мякка кажучы. Але што добрае ва ўсім гэтым ёсць, тое, што разам з версіяй SteamOS 3.8, з якой уласна і працуе вось гэтая Steam-машына, гэта аперацыйная сістэма, Valve плануе дазволіць будаваць свае ўласныя Steam-машыны на гэтай аперацыйнай сістэме. Праблема зараз ёсць толькі ў тым, што не ўсе Intel-сістэмы, не ўсе NVIDIA-сістэмы, NVIDIA-прылады, яны добра падтрымліваюць Linux, але што галоўнае, пра што сказалі, што заўважылі Apple, што зараз у іх ёсць каманда, якая працуе шчыльна над падтрымкай драйвераў для відэакартак NVIDIA у цеснай супрацы менавіта з самой NVIDIA. І гэта можа стаць такім добрым сігналам для ўсёй Linux-супольнасці, таму што гэта значыць, што Linux нарэшце, магчыма, зможа атрымліваць нейкія афіцыйную падтрымку драйвероў для відэакартак NVIDIA, а не вось нейкія там зробленыя праз дупу рэверс-інжынірынгам дровы. І тады сапраўдны вось гэты Linux-геймінг, ён стане па-сапраўднаму такім канкурэнтаспасобным да канца з тым, што зараз ёсць на Windows. Вось, гэта асноўнае, што я хацеў расказаць пра Steam-машыну. Да. Шкада, канешне, Valve, таму што спачатку ўсё ідэя як бы выглядае класна. Мне падабаецца ідэя. Па сутнасці, это зборка. Это тая сітуацыя, калі людзям кажуць, нам трэба камплюкцер. Які вам камплюкцер? Я хачу гуляць у гульні. І все, як бы, каб не запарвацца, умоўна, вось ёсць нейкая зборка, і табе гарантуюць, умоўна гарантуюць, што там пэўная частка гульняў будзе ісці на гэтай машыне, можа там не супер-пупер якасці ультра HD, але ісці будзе, хутчэй за ўсё.
І, конечно, шкада, што яны вось ну просто не ў той час, як кажуць, просто не ў той час яна выпульваецца і магчыма яны у іх ёсць у іх ёсць гэтай магчымасці перажыць гэты крызіс у іх ўсё нормально, калі што Габен прадасць яхту і яны яшчэ пару гадоў змогуць пражыць спакойна. Але гэтага рабіць не трэба, таму што і так у іх усё добра, колькасць людзей гульцоў у Steam расце, колькасць гульняў у Steam расце, онлайны растуць і так што яны зарабляюць нармальныя грошы і гэты эксперымент магчыма, як ты кажаш, калі яны не ў мінусы хаця бы ў нуль прададуць, гэта тыпу пагуляліся, не атрымалася, ну і хрэн з ім. Ось, але ж, конечно, я спадзяюся, што яны будуць спрабаваць далей. Можа, калі рынок утрасецца, яны змогуць паменшыць кошт на Steam машын, таму што калі запсацкі будуць каштаваць менш, то і кошт можна будзе паменшыць. І ноткі, калі яны прадаюць як за сабе кошт, а не там з мэтай зарабіць мільярд грошай за хаця бы не згубіць твар у гэтай сітуацыі. Вось. Ну, ідэя мне ідэя падабаецца. Я бы сабе такое набыў, тыпу. Я думаю, я сабе такое не набуду, таму што ў мяне ёсць камп'ютар. Але для мяне, як для прадстаўніка нейкага норміскага, не ведаю. Ну, караце, просто як чалавек, просто геймер, я думаю, што я не адзін такі. Такія рэчы могуць падацца цікавымі і як варыянт для таго, каб нешта мець. І візуальна яна класна выглядае ўсё ж такі Steam машына. Ну так згодны тут цалкам мне вельмі падабаецца такі форм-фактор. Слухай, якая у цябе відэакартка 3060. Лахаўская для бедных. Ну слухай, Steam машына на 5 кадраў у секунду змагла б выдаваць табе больш усялякага ўсяго. Всё, заказываю. Сваё прадаю, заказываю, хай прывозь. А ты казаў, слухай, не толькі ж RAM, праблемы з RAM, яшчэ і з SSD, так? Ну так. Кошты падраслі? Ну, для прыкладу, калі я будаваў сваю карацей, у гэты ж корпус, які ў мяне зараз, у мяне тут стаіць і вінда, і Linux, на адным SSD у мяне стаіць арыгінальная вінда, на іншым я набываў менавіта канкрэтна для Linux, для CashOS, і я набываў, гэта была зіма, пачатак студзеня, здаецца. І тады каштавала вось гэты SSD-шнік самсунгаўскі, там штосьці 990 на 2 тэрабайта, ён каштаваў 900 злотых, штосьці прыкладна такое. SSD, зараз я нават пашукаю, 2 TB Samsung. Вось ён адразу тут. Ну, не сказаць, дарэчы, што крытычна штосьці змянілася. Вось. Ён каштаваў 900, у мяне былі купоны падарунковыя, то бок ён мне абышоўся ў 600, і гэта, ў прынцыпе, 600 гэта адэкватная цана яго. На беларускія грошы гэта штосьці каля 500 рублей было. Зараз ён каштуе 1300, ну, на беларускія гэта можа 1200. Не, ну ты кажаш, ну, просто адбыўся, прычым, што амаль што ў палову атрымліваецца. Ну так. Ну, не кісла. Усё роўна ж глядзі. Слухай, нават не ў палову, гэта у 2 разы. Ну, у 2 разы ўсё падаражэла. Калі так браць пэўнае... Ну, у мяне тут дакладных дадзеных няма. Магчыма, дарэчы, можна паглядзець на не, ну у цябе з улікам купона ты 2 разы даражэй, а пачатковую кошту, калі ў 900, то это атрымаецца 50%. Ну вось, да прыкладу, возьмем версію на самую звычайную, на 1 тэрабайт. І тут ёсць графік цэнаў. Ой, матка, що падскочыла. Ну, слухай, ну, ў 2 разы, так. Год таму каштаваў 370 рублёў, зараз 760. Ну, вось табе, так што бачыш, ну і глядзі, у Steam машыны колькі там? 16 тэрабайт? 512 і 2 тэрабайта. Не, ну я пра памяць. Аператыўку? Аператыўкі там усяго 16, і, дарэчы, там адна плашка адразу на 16. То бок не 2 у двухканальным рэжыме па 8, а менавіта адна на 16. Нешта я чытаў, што там як латарэя, там можа трапіцца двухканалка, а можа трапіцца... Так, потым выправіліся, на The Verge пра гэта пісалі, яны потым выправіліся, там няправільна гэтыя супрацоўнікі Valve паведамілі, і Valve потым
гэта Ну, карацей, да таго, што не проста памяць. Мала што памяць, наколькі падаражэла, дык яшчэ і вось табе SSD-шка яшчэ таксама ў 2 разы. Так што вось табе і 1000, так што глядзі, сапраўды магла і 750 якіх-небудзь каштаваць, ну, ну, Steam машына. І гэта бы ўжо крышачку бы, канечне, выглядала па-іншаму. ну так, Так тут з што табой цалкам варыянт згодны. так, але гэта ўсё роўна ўсё яшчэ танней, чым iPhone. Карацей, хто не шарыць, рабяты. Я і ўжо пісаў і ў тэлеграме сябе пісаў, так што хто падпісаны на Рудзік ужо бачыў, я ўсё ж такі здаўся, дзед здаўся, псіхануў. Я колькі мы тут сядзелі, відзікі ўсё здымалі. Ты пра гоціку? Ну, давай пра Ну гоціку так, а ты магу. пра што? Мы ж пра гоціку? Я хацеў пра iPhone распавесці. Давай, это яшчэ цікавей. Карацей, ситуація наступная. Пов, як кажуць. Значыцца, я колькі гадоў, ну, я да гэтых усіх Apple, айфонаў ніяк не ставіўся і не стаўлюся. Дагэтуль, напэўна, ніяк да іх не стаўлюся. Ну, у мяне няма нейкай Ну, карацей, ты гетара. Заўсёды быў і заўсёды застаешся. Гендерны, алло! Белы цисгендерны гетара мужчына. Так, Вось. як там І, это... ну так, добра, прабач. так яно і было прыкладна. Белы Ну, цисгендерны. гомо сапіенс, карацей. Ці не, Ну, не, так. наадварот, не гомо сапіенс. Як там гэтыя Гома, апытанкі. гетеросапіенсы мы. Гома гэта там, гэтыя сапіенсы. У англосаксаў у іх там. Значыць, сітуацыя наступная. І я нічога амаль што не планаваў, але ў мяне пачаў зноў чарговы раз пачаў дурыць галаву мой чарговы Android телефон, на які я камера здымаў і хутар, і ўсё, карацей, ўсё, што здымаецца, там усе тик-токі, Instagram. Я ўсё заўсёды звычайна я здымаў вось на таму Poco. Колькі яму? Да гады 2, напэўна, яшчэ нават не... Мгм. Значыцца, пачаліся нейкія праблемы, калі здымаеш відэа, нешта здымаеш, ён пачынае падтармажваць, там, ці то, можа быць, трэба было скінуць да дэфолтных нейкіх налад, можа быць, яно бы, можа, там, бы нешта выправілася, але сітуацыя, я думаю, што, ну, ўжо пачало гэта раздражняць, і у мяне з'явіліся думкі, там, на будучыню творчыя, там, нешта зрабіць. Я думаю, што мне не хапае якасці. Трэба нешта ўсё ж таки змяніць, што ўсё ж таки тэлефон, гэта, канешне, добра, але гэта, умоўна, там, бюджэтны нейкі варыянт, і як бы там яны не казалі, што у нас тут самая вялікая колькасць мегапікселяў на квадратны сантыметр телефон. Ну, вось гэта ўсё там пакажуць, вось такі ў мяне, кажа, мегапіксель. Але па факце здымаць вось сонечнае надвор'е клас, і ты заходзіш у памяшканне ці там, дзе святла крышачку меней, чым на дварэ, ўсё пачынае сыпацца, карцінкай сыплецца, а ўначы ў цемры у прыцемку это ўсё, это можаш не здымаць. Это Nokia 3310 здымала прыкладна так жа. Мгм. Думаў, глядзеў камеры, гугліў, ютубы, думаю, блогерскія камеры гэтыя глядзець, дзе зараз такія даволі папулярныя назвы, са стартаў не скажу, але даволі папулярныя, дзе, напрыклад, там невялічкія камеры, яна адразу ідзе на штатыву на этом, каб не Каб вырушылася не камера. болталася. Я забыл, як это завецца. Стабілізатор. Вось. Вось, на стабілізатар ўсё, яна такая маленькая, класная, і глядзіш па якасці, і водгукі, і кошт, як бы, не 200 рублёў. Умоўныя тыя жа кошты тых жа айфонаў. І нешта адно, другое. Па выніку пагаварыў з адным з другім чалавекам, нешта у меня такія думкі, а можа ўсё ж таки iPhone, ну не дары, ну кажуць, што камера адна з найлепшых, што там, ну, калі тэлефоны разглядаць, што там камера апшчэ. І момантам пераломным было тое, што у маёй дачкі быў год, прыехалі госці, ну, ўсё тут мы стол, там на тэрасе ўсё прыгожа, упрыгожалі, там кушалі. І, значыцца, прыехала і пляменніца, і пляменніца быў iPhone. Яна нешта Мгм. паздымала нейкіх пару відэа, зрабіла нейкі такі відэакалажык прыемны.
І я паглядзеў на якасць, і ў мяне, ну, просто, ну, у мяне адвалілася ўсё. Я думаю, ахрэнець. Это я здымаю на нейкай мыльніцу, а вось яна просто там нешта тык-тык-тык патыркала, сабрала гэты кадры разам, і такая прыгажусь. На сонцы так прыгожа ўсё выглядае, святло, ўсё такія паўтаны, ўсё такое мяккае. Няма такога, што калі вось сонца табе ў твой шчыблет Мгм. свеціць, у цябе такія плямы перасвечаны, і лоб блішчыць, нібыта тлушчам змазалі. А там усё неяк так прыгожа, мякка. І вось я такі, ну, і гэта быў момант пераломны. Я потым паспытаў, потым важа, ну, ну, вожык, вы ж усе ж вожыка ведаеце, это самае, нашага агучкера вядомага. Ён, оказывается, таксама нядаўна сабе набыў iPhone, вось я яго спаліў, калі што, кажуць, што ён гей. О, Набыў, ну, здрадзіў. Значыць, ён гэты самы англасакс набыў сабе айфоней. І я яму і напісаў, кажу, што, і ён кажа, агонь. Кажа, ну, такая цаца, і мікрафон мгм. табе ледзь не студыйны ўнутры, ўсяго, ну, ўсё хапае, там, на нейкія відосы здымаць, там нешта, кажа, огонь. Скетчы. Прычым я, Ну так, я ну, бачыў, на адзін скетч скетчы, ён уже там так, рабіў. так, то бок усё, кажу, ўсё можна рабіць, все, што хочаш. Я з ім пагаварыў, я, Жывем я ну адзін ўсё раз. канём. Так, жывем адзін Ну, раз. успаміны зато І, будуць прыгожыя. ну, так, ведаеш, нават, ну, нехта можа нават у каментарях напісаць, чаго iPhone? Узяў бы там у Pixel, узяў бы яшчэ нешта, так? Samsung А я які-небудзь, ну. Samsung купі. А я ж, ну, нюанс у тым, што я не хачу у чарговы раз займацца эксперыментамі за свае ўласныя грошы. Мгм. І гэта не 1000 рублёў. Тыпу, можна купіць было бы безумоўна там за 1000 рублёў, нешта там падгледзеўшы нейкі відос у Ютубе, такі, ну, я думаю, тыпу, ну, камера, напэўна, не горш. Я не магу так рызыкаваць, таму што кошт вялікі. Той же самы Pixel, ён Мгм. каштуе, ну, як бы, наколькі я разумею, не меней, напэўна, Не за, танна, это таксама не ну, танныя прылады. не танная рэч. А па выніку я не думаю, што я атрымаю па якасці, таму што, ну, такі ёсць цікавы момант. Я заходжу ў YouTube, хачу, пакажыце мне якасць, так? Ну, Мгм. покажите, вось мне, параўнайце. Оказывается, ну, я не тое, каб супер там 3 дні лазіў, шукаў, але такіх вось канкрэтна відэа пад мае патрэбы, пад мае запыты, і каб яны мне паказалі, як у цемры здымае, і як здымае там, і там, і там, такую няма. Вось мы на беразе мора, глядзіце, як прыгожа здымае. Я говорю, які бераг мора? Зайдзі да мяне ў капцёрку здымі, паглядзі, там, дзе адна лямпачка абасраная мухамі. Вось гэта мне трэба, я гэта павінен убачыць, як яно будзе здымаць. І там, вас, я тут, глядзіце, тут палац, тут вада такая, глядзіце, якая она блакітная і пясочак белы. Я говорю, класна. У мяне і пока мой у гэтых умовах будзе здымаць не горш за твой это самы. Прычым, если ты блогер, это ніхто, натюрэль ніхто не здымае, ніхто не паказвае, як яно сапраўды здымаецца, калі вось, ну, вось у жыццёвых, вось. Я нешта, кажаце, сабралася ўсё разам, я ўсе псіхануў і узяў. 17. Вось Але такі доўга ты падводзіў да гэта. Так, Вось, пачакай, блакітненькі, трэба. прыгожанькі. Я ўжо на яго паздымаў. Мгм. Я ў захапленні, рабяты. Я не айфонафіл, не андроідафоб. У мяне дагэтуль 2 тэлефона, андроід мне застаецца як, ну, карыстацца. Гэта я больш як камеру ўзяў, ну, нейкі там інстаграму, гэта ўсе відосікі рабіць. Я настолькі афанарэў ад якасці. У мяне проста, ну, няма слоў, як бы перадаць, які тэхнічны, тэхналагічны вось гэты скачок у мяне адбыўся. Я там для сябе рабіў відэа параўнанне, як у мяне здымае мая, вось гэта, маё мыла, і гэта я... Мгм. Мне вось хочется папрасіць выбачэння ва ўсіх, хто глядзеў ягоны хутар насуперак якасці, якая там атрымлівалася. Я просто разумею, як магло быць, як будзе, ну, па карце. Самыя адданыя фанаты былі. Так, яны рэальна насуперак, напэўна. Кроў з вачэй цячэ, але яны глядзяць. До конца беларускі контент, до апошняй секунды. Лайк поставіць і каментары, усім словы болі напісаць. Неважна, што там кроў з вачэй, і немагчыма гэта глядзець. Слухай, трэба, каб ты параўнанне гэта выклаў у Тэлеграм. Было б цікава глянуць. Я магу нават зараз, у мяне ёсць. Ну, я не ведаю, наколькі, но... Я проста яго зараз не змагу прайграць, пэўна.
Як ты мне яго скінеш? Праз пранк у Telegram не зможаш? Ну потым Памят- зрабіць, помніш, як я рабіў пост пра дарэчы, памятаеце, я абяцаў это самае даказаць, што я не вар'ят. Я скінуў у Калі ты Telegram. пачынаеш даказваць, што ты не вар'ят, ёсць Гэта якраз таки першая прыкмета, што гэта Што пэўна ты вар'ят. Так. Это ўсё равно перашлю. Это я здымаў 2 тэлефоны адначасова, здымаюць бок а бок, просто вось у маёй сітуацыі нейкі у кватэры, на хаце я просто здымаў, як наколькі як працуе справа iPhone. Ну, там можна не гаварыць, дзе што там адразу бачна, дзе што. Наколькі менавіта працуе з цёмнымі месцамі, там, дзе няма святла, там, дзе наколькі у андроіда сыплецца просто картинка у нуля, она просто разваливается на пиксель, калі толькі крышечку цямней, і наколькі колеры. Я, карацей, я не могу, я просто ляджу, я такі, ёкарны бабай. А вось я у поўным захапленні, поўным гэтым самым, што, оказывается, так можна было. Так што я яшчэ раз кажу, даруйце, калі ласка, гледачы ягонага хутара. Слухай, магчыма, ты гэта яшчэ тэлефон можаш новы падлучыць да свайго кампа і выкарыстоўваць яго ў якасці вэбкі. І, магчыма, да наступнай, карацей, сазвону табе заданне. Не, гэта, магчыма, так можна зрабіць, але ж тут уже, напэўна, будзем упірацца мы у канал, хуткасць майго інтэрнэту, таму што ўсё ж таки бітрейт, і тут картинка можа быць добрая, але калі табе будзе дасылаць бітрейт там 2К, 1,5К, то там што на мыла здымаеш, што на рэдлёўку, што на iPhone, там ўсё роўна адны і тыя ж квадрацікі, напэўна, будуць. Вось, так што гэта я ў захапленні, што магу сказаць, ну гэта прям, ну няма ў мяне слоў, каб сказаць, наколькі гэта слухай, я цябе заўважу, што это сапраўды шмат грошай выдаткоўваецца і цяжка сябе прымусіць гэта зрабіць. Я скажу так, што я са сваім тэлефонам, ён у мяне, я яго набываў у маі 2021 года, зараз ужо чэрвень 26-го, 5 гадоў, і калі я такія вялікія пакупкі раблю, гэта ўжо зараз я так ацэньваю, тыпу, колькі я буду ім карыстацца, наколькі гэта вось часта я ім карыстаюся і наколькі доўга я ім буду карыстацца, і калі гэта перакласці насамрэч на тыя грошы, якія ты аддаеш, то магчыма Android за 1000 рублёў, якім ты пакарыстаешся 2 гады, і iPhone, якім ты будзеш карыстацца 5 гадоў, і я яшчэ упэўнены, што я ім яшчэ і год, і 2, таму што падтрымка, сюды яшчэ будуць выходзіць актуальныя аперацыйныя сістэмы версіі. Мне толькі трэба штосьці зрабіць з батарэйкай, таму што там ўжо 77% ёмістасці ад максімальнай засталося, магчыма, нейкім чынам яе памяняць, праапдэйціць, але 5 гадоў пражыў, і яшчэ, пэўна, гады 2 лёгка працяне. Таму 7 гадоў за тыя грошы, якія гэта былі рублі ў 2021, то, магчыма, яно гэтага і вартае. Гэта так і атрымліваецца, і пры гэтым глядзі, то бок, за 5 гадоў я бы, вось як ты кажаш, ты набыў сабе iPhone. Контенту нарабіў бы больш якаснага. Глядзі, так, я бы за гэтыя 5 гадоў 3 разы бы мяняў сваю поку на іншую нейкую эпоку, і па-другой, усе гэтыя 5 гадоў я бы здымаў мыла нейкае гаўно, і вось это ўсё. І вось гэта само разуменне, што ты ў моманце карыстаешся, ты робіш хрэнь. Я вось ад гэтага ў мяне прям, я думаю, я прямо вось як пасля того, як я сёння зрабіў там умоўна першы там свой там TikTok, я ж это раблю, Instagram, хутар. І пасля таго, як я паглядзеў сваё відэа, мне трапілася просто нейкае рандомнае відэа, якое здымалася не на нешта, не на нейкую добрую камеру. У мяне ўжо вочы такія, як ты можаш так здымаць? Такой жудасць. І гэта так працуе. І цяпер я разумею, насуперак чаму глядзелі нават мае ўсе гэтыя тыктокі, што людзі глядзяць, што я разумею, наколькі па-іншаму ўспрымаецца інфармацыя, калі хаця бы карцінка не выглядае як сракі, даруйце. Гэта раз, па-другое, дарэчы, я не заўважыў пакуль што ніякіх супер праблем з адаптацыяй.
типу, ну ок, ну кнопки гук злева, ну добра, ну прывыкну. Ну там свайпнуть, ну, типу, прыбраць не знізу нейкія кнопкі там назад вярнуцца ці нешта такое. Ну там уверх трэба працягнуць, оно ўсё схаваецца. І карацей, я пакуль што не сустрэў такого, што прям ведаеш такі андроіда вот сустрэўся, ну взяў у рукі айфон і не можа Мгм. разабрацца, з якога боку яго ўключаць, так? Есть нормально. Ну, клавиатура некая дебильноватая трошечки. Я памяняў, паставіў там З эту клавіатурай у звычайную, і іх ўсё сапраўды нормально. ёсць праблемы, асабліва вось гэтай у цябе там 27 26 ось пэўна Так, шостая, стаіць. напэўна. Мгм. Так, там з выхадам 26 шмат хто з карыстальнікаў перасталі ну карацей стала з'яўляцца больш памылак пры наборы тэксту. І апынулася, што Мгм. там праграмісты штосьці напраграміравалі, што можна было выпадкова карацей. Змяніліся гэтыя вобласці тапаў, Мгм. рэгістрацыі націскаў і з гэтым узнікалі Хітбоксы, праблемы. давайте так Абяцаюць, назовем. што у iOS 27 гэта ўсё пафіксяць, шмат якія праблемы пафіксяць, якія ў 26 былі. То бок табе трэба патрываць пару месяцаў, і у цябе пэўна стане больш лепшы досвед ад карыстання сваім дэвайсам. Не, Я нормально. Я спампаваў просто левую клавиатуру, і нормально все. Потому ну что тут некие як проблемы варыянт. з Там же коскамі, я не беларуская. зразумеў, дзе коски. Ну, я спампаваў, ну, беларуская спампаваў, всё, беларускай всё окей, нема косак. Я такі, ёкарны баба, а дзе коска? Там, типу, ёсць прям налада, што ставіць эти самыя кропкі можна аўтаматычна. Ну, там праз Мгм. прабел оно ставіць хутка кропку. А коску? Вы што, коскі не ставіце тут у Амерыкі ў сваёй гэтай сваімі айфонамі? А коска дзе? Ну, карацей, вельмі так незручна. Я так паставіў старую нейкую, ну, яна тыпу як пад Android. І так Мгм. нормально, отлично, все Хоць працуе. Gboard ёсць добрая гэта гуглоўская, гэта кепска, таму што Джиборды яны надзвычайна вось так. Яна вось тут джиборды вось ну, гэта ўсе. Так, з так, табой іх сочыць, можна але яна паставіць. ёсць на беларускай і яна ўмее ў аўтадапаўненні беларускай і гэты набор свайпам на Мгм. беларускай мове падтрымлівае, так што яе можна карыстаць, калі Ну, агулам так, так, прыцісне. так. Это адно, і яшчэ што хацеў сказаць, але ўжо не пра iPhone. Мгм. Я быў, у нас зноў не крышачку адхілімся ад нашай нічога сабе, Навуковая тэхналагічнай перадача. гульнявой тэматыкі, Загнуў. навукова ўжо сядзяць. Ну, Вучоныя ў гаўне мачоны сядзяць пра два iPhone расказваюць. бакалаўры. Ну, гаўне мачоныя сядзяць. Не ведаюць, з якога боку тэлефон уключыць. То самае, і я футбол. Літаральна крышачку. Не пра футбол, а пра, як заўсёды, цікавосткі вакол футбол. Нядаўна быў. Карацей, усе ж ведаюць пра існаванне часопісаў Паніні. Я думаю, даволі знакамітыя, вядомыя такія часопісы для падналепкі. Яны яшчэ Мгм. даўным-даўно былі, кожнаму спартыўнаму вялікаму мерапрыемству яны заўсёды выходзяць. І я апошні збіраў быў Паніні 98-го года чэмпіянат свету ў Францыі. Всё. Пасля Мгм. гэтага я, здаецца, бачыў толькі пра русалачку, пра Эрэль, напэўне ж такое. Значыцца, і ну вядома, што яны выходзяць і пад Еўропы, і пад свету, і я нават пра іх і не думаў, а ў трэц у гэтым нешта пачало трапляцца, што людзі ну прям набываюць пакецікі з налепкамі Паніні і часопісы, і я такі зацікавіўся, аказваецца, і ў Беларусі можна знайсці. Я я ўжо не буду набываць, таму што ўжо ўсё-такі скончваецца ўжо трэці тур, хутка ўжо пачнецца плэй-офф, то бок ужо недзе сярэдзіна чэмпа, ну адносна сярэдзіна. Вось. Мгм. І так, усё нормально, гук ідзе, это мяне троху подвісла Всё нешта. нормально. Все нормально, добра, это ўсё на маім баку нейкія тэхнічныя моманты. І я, значит, зайшоў у хіт, ну, в сэнсе, ну, Еўраопту, умоўна. Гляжу, Мгм. ляжаць, ну, прям на касе. Я не скажу, не збіраўся ўжо купляць. Я не набыў. Я просто паглядзеў. Значит, ляжыць пакетікі, часопіса не было. У іх толькі пакетікі з налепкамі. Значит, 7 налепак, 5 рублёў. Я такі, чакайце, 7 налепак, 5 рублёў. Я не паспеў падрыхтавацца перад гэтым выпускам, трэба было падлічыць, але у часопісе 48 каманд удзельнічаюць у чэмпіянаце. Калі ёсць калькулятар, можам зараз хуценька разам падлічыць. У цябе ж iPhone Да, ёсць, я, там ёсць калькулятор. напэўна,
Калькулятор і на андроиде ёсць. Пачынаеш ты мне, ну, занадта уже не перагінай ужо тут. Што мы тут на этом, на андроиде абак, што ты, там трэба влево-вправо гонять, ну, такі уже калькулятор ёсць у іх на айфоне. Шмурылі ўжо. Так, значит, глядзі, 48 каманд. Усяго. На каманду прыкладна па 20 гульцоў. Ну, там, так, прадугледжана, так, умоўна. Ну, так, вядома, што 11, ну, там, за запаснымі, там. Это ўжо 960 налепак. Ну, хрен з ім там, можа, я нешта не там неправільна падлічу, недзе плюс-мінус, карацей, да Мгм. 1000 налепак. І калі, умоўна, у нас там да 1000 налепак мы падзелім на тыя самыя 7, 142, карацей, 150 пакетикаў. Мгм. Але, ну, па 5 рублёў. Але гэта ў тым выпадку, калі ў цябе кожны пакетик будзе утрымліваць усе 7 новых налепак, а не паўторак. Мгм. Ну, то бок, колькасць таго, колькі табе трэба купіць, каб запоўніць гэты часопіс, там, напэўна, каля 200. Тут, я думаю, можна матэматычна вылічыць з улікам там імавернасці пападання там паўторак, там яшчэ нешта. Ну, я думаю, што плюс-мінус 1000 рублёў гэта, я думаю, нешта сярэдняе, што тебе спатрэбіцца для того, каб запоўніць часопіс. То бок 150 гэта недзе 750 рублёў, але гэта зноў-такі, калі ў цябе будуць трапляць усе аднолькавыя, ну, усе патрэбныя наклейкі. 1000 гэта, напэўна, з нейкай пагрэшнасцю. Можна мяняцца, вядома, але як гэта рабіць зараз, я не зусім разумею. Тыпу, з кім мне Мгм. мяняцца? Ну, з казулямі ў лесе? Окей, не, ну, можна, напэўна, неяк жа людзі прыдумаюць, можна праз пошту, праз еўрапошту людзей знаходзіць, каб адразу кучамі мяняць, да? Ты там назбіраў там 10-15 і камусьці на 10-15 памяняў. Карацей, факт таго, што я бы пра гэта не гаварыў, калі бы гэтым не займаліся дарослыя людзі. Бо гэта не проста зараз як дзіцячыя забаўкі, я прям бачу, дарослыя людзі выкладаюць фоткі, вось яны выкладаюць, такія вось кажуць, вось паўторкі мае, вось цэлы набор, памяняю там, типа, давайце мяняцца, вось. Ну, гэта выклікае як бы інтарэс, але, ну, кошт, будь здароў, 1000. Ну, на 750 рублёў можна нават не спадзявацца. Ну, часопіс яшчэ, Мгм. я не ведаю, колькі ён, 48 каманд, гэта мінімум 48, ну, там пад 100 старонак, напэўна, я не ведаю, колькі. Ну, таму што на одну каманду мінімум разварот павінен быць на 2 гэтых самых аркушы, на 2 лісты. То бок гэта, ну, яшчэ рублёў 50, напэўна, каштуе. Так што, рабяты, нават такія вось дзіцячыя, здаецца, забаўкі не для дзяцей. Адкуль у дзяцей 1000 беларускіх рублёў? Ніадкуль. Это вельмі не дзіцячая самая забаўка. Так што, калі збіраеце налепкі, пішыце. Вельмі цікава, колькі вы ўжо патрацілі, колькі вы адсоткаў, ну, вы сапраўды наляпілі і для чаго вы гэта робіце. Не для асуджэння, чыста для ну, чыста па прыколе. Можа, нехта хоча чыста там Месі знайсці выключна, ведаеш, скупляе ўсе пачкі, каб Месі ці Роналду знайсці. Я думаю, што за гэтым прям там псіхічныя 100%. Нават няма што абмяркоўваць. Вось, ну, пагаварылі пра панінне, я высказаўся. Таму што я паглядзеў, я такі, што там, бойка. Вось, Гэта... просто ты не рассказывал Давай. про цікавосткі з чэмпіянату свету. Ну-ка. А там, оказывается, Там, ёсць ну, вось не супер шмат чаго і было. гадзінічак Это скраў. не вось, ты што? Гадзінічак у суддзі. Вось тут нейкі махач быў, хто тут гуляў, Турцыя і нейкі сцяг мне не зразумелы. Парагвай. Парагвай, Парагвай. І бачыш, там у суддзі гадзінчык зваліўся з рукі, вось тут ляжыць у правым ніжнім куце, і ты такі хоп, падышоў, хоп, падняў, хоп, сабе на ручку нацапіў, Я не бачу. хоп, пайшоў, як ні ў чым не Ну, было. гэта ўжо нейкі штучны інтэлект. Это футбольны інтэлект. Футбольная. І што яшчэ з цікавага, гэта сапраўдная статуя? Ну. Гэта сапраўдная статуя збудаваная ў Аргентыне? Я не чуў ні слова пра гэта. Я думаю, не. Імавернасць такога можа быць, але я бы ўсё ж такі не верыў усяму, што ты бачыш у свіцеры і ў трэц. Занадта там шмат зараз спекулянтаў. Готыка, так?
Про тое Ну самае, давай, пра што мы калі не ёсць дагаварылі ў магчымасць. міну А што ў нас па часе? Па часе ўсё добра. Глядзіце, на гэтым Мгм. тыдні Рудзі лічы, што дагуляў готыку, выпусціў на сваім канале, калі ласка, заходзьце, глядзіце агляд на багі і складанасць у готыкі, поўны гамон, назва клікбейтная. Чаму такая назва? Тлумачце. Ага, да. Дарэчы, наконт так. Багі, чаму багі? Я, ну, думаю, што большасць, напэўна, там ужо, можа, паглядзелі ці чулі. Ну, я яе не дапрайшоў. Я не дапрайшоў готыку, таму што я літаральна ўпёрся ў багі. Я такі ёкарны бабай, ну колькі можна. Значыцца, колькасць багаў, якіх я там сустрэў у готыцы, у ікс разоў болей, чым у любой іншай гульні, якую я гуляў за апошніх пару гадоў. То бок у мяне, можа быць, былі сітуацыі, дзе я ў гульні нешта там сустрэнеш, ну ведаеш, там недзе правалішся, можа быць, разочак у там, тэкстуру, можа нешта там недзе нехта падтупіць, там перазагрузіўся нармальна. Тут колькасць баг, я не ведаю, як у каго. Можа, каму сапраўды пашчасціла. Мне не пашчасціла. Я сустрэў шмат багаў, шмат, ну, не сотнямі, але былі багі нейкія беспраблемныя, тыпу там просто, ну, неяк сябе дзіўна паводзяць персанажы, нешта там нейкія гукі незразумелыя ці, ну, нешта можа быць. Гэта я дапускаю, гэта зараз такі час, што наяўнасць, ну, што гульня недапрацаваная, у ёй нешта не так, і ўжо у прынцыпе ўспрымаецца даволі трывала. Ну, Ну, а так ёсць, ўлічваючы, такая што зараз гэта гульнявая не AAA, індустрыя. а нейкая такая больш-менш, ну, не Так. вялікая студыя гэта рабіла, то гэта яшчэ, пэўна, можна нейкім чынам Ну, апраўдаць яна, і як вядома, невялікая, але ўсё ж таки трэба разумець, это не інды-студыя, так? То бок яны там і у іх і выдавец, і грошы, але ж, канешне, гэта бюджэты былі не як у AAA гульні, і патрабаванні да яе таксама меней. Вось. Былі багі, хачу пра некалькі расказаць. Пра адзін, ну, я, ў прынцыпе, пра іх гаварыў у аглядзе, але крышачку больш падрабязна. Значыцца, сітуацыя такая, што ў адным адбыўся, як это правильно, квест-блок, як он там Мгм. правильно называецца, калі проста сюжэтны квест, ён не ідзе далей. То бок ёсць багі, якія можна амінуць, там нешта не адбылося, там ці можна скіпнуць. Гэты баг немагчыма было абмінуць, таму што гэта сюжэтны квест, сюжэтны дыялог, і ён просто не запускаўся. То бок ты робіш нейкі алгарытм падзей па квесце, робіш, прыходзіш у нейкае месца, і з табой павінен персанаж загаварыць, а ён не гаворыць. Он просто, типу, глядзіць на цябе, ну, малайчына, што прыйшоў. Дзякуй, што прыйшоў. Я спрабаваў, я перазапускаў, проста перазагружаўся. Я перапраходзіў, ну, не супер далёка, але нейкія моманты, якія маглі спрацаваць, ну, не спрацаваць у алгарытм, можа, там не пагаварыў з кім да канца, можа, там трэба было ўсе дыялогі праклацаць, яшчэ нешта. Усё спрабаваў, яно не дапамагала. А дапамагло тое, што нішто. Ну, у сэнсе, проста пры чарговай перазагрузцы я проста падышоў, яны проста загаварылі. І ўсё. Бок гэта нейкі проста вось у іх там бздзік алгарытмічны недзе там унутры пад капотам гульні, на які я нібы не мог ніяк паўплываць, акрамя проста перазагружацца да моманту, калі гульня проста запусцілася. Ну, я хацеў наконт гэтых самых багаў гэта ўсяго адзначыць, што зараз мне вельмі дапамагае з гэтым штучны інтэлект. Бо я Мгм. праходжу гульні з штучным інтэлектам. Але як бы я яго выкарыстоўваю выключна, ну, як дапаможнік, калі я разумею, што нешта ідзе не так. І я хачу упэўніцца, што гэта не я нешта не так зарабіў, а ну, у гульні сапраўды прысутнічае нейкая праблема. Таму што так можа быць, што ты гуляеш, і ты не разумееш, ну, напрыклад, там, не можаш знайсці нейкі прадмет квеставы, ці не можаш знайсці персанажа квеставага. І сустрэўшыся ўжо дагэтуль з пэўнай колькасцю багаў, ты пачынаеш сумнявацца, а ці не, ну, ці не выпадковая гэта сітуацыя, а можа яго няма, таму што яго, ну, гульня паламалася, а ты пра гэта нават і не ведаеш, і як дурань бегаеш кругамі, шукаеш персанажа, які проста, ну, не прагрузіўся, ці
нешта не зрабілася, ён не дайшоў туды, куды трэба. І я пытаў шые, я балеў, пісаў ім сітуацыю, так і так, ці павінен, напрыклад, там быць гэты персанаж, ці што, ці ён не хоча са мной гаварыць. І шыі хуценька шукае інфармацыю, ён падказвае, што магло б быць, а што магло быць так, а што магло быць не так. І гэта нашмат больш карысна, чым лазіць па тых самых форумах. Таму што, ну, як раней мы, калі нейкая праблема, пачынаеш Google, там Знаходжанне. квест такі, там не магу, там камень, не магу знайсці нейкі там камень. Ну і ўсё, і табе накідвае на нейкі форум, і ты пачынаеш іх чытаць, ці падходзіць, ці не падходзіць твая сітуацыя, так, добра, калі падыдзе, добра, ну, бывае, што не падыходзіць. І ці нейкі квест рэдкі, ці яшчэ нешта можа быць, што ну няма інфармацыі. А тут ён хуценька штучны інтэлектику, ён усё гэта прасвіствае, ён знаходзіць максімальна падобную на твою сітуацыю, ўсё табе расказвае. Класна, шикарна насамрэч. Мне вельмі спадабалася. Гэта нашмат больш зручна, чым самому чарговы раз калупацца, лезці, глядзець вось гэта ютубы, ну, пра мем. Всем здаром, вы на канале, ну я зараз вам покажу, як праходзіць квест. І вот это ты 30 гадзін слухаеш, як он рыхтуецца распавесці табе, што там трэба зарабіць. Вось, і так што, ну, гэта клас, прям дапамога. І я з дапамогай шыі шмат што знайшоў, і вось гэта вырашэнне квестаў, і ён мне адразу сабраў варыянты, што можна зрабіць. Ён так і піша: так, гэта баг, яны павінны з вами пагаварыць, і прапановвае варыянты, як іншыя гульцы што рабілі. То бок там нехта піша, што камусьці дапамаглі перазагрузкі, нехта там перапрайшоў квест, ну і ідзеш, спрабуеш рабіць усе гэтыя варыянты з гэтага ліста. Ты маеш на ўвазе зараз штучны інтэлект, які ў пошуках Гугла? Не, Нейкі? я Асобны карыстаюся, нейкі? я карыстаюся діпсікам, хаця я ведаю, што некаторыя кажуць, што фу, як гэта ж камуністычны там кітайскі АІ, ён збірае інфармацыю. Думаю, да хай ён збірае інфармацыю пра мяне, што я ў готыку гуляю. Не суперсакрэтная інфармацыя, калі што. Гэта паспрыяе пабудове камунізму, відавочна. Так, калі там таварыш майор нейкі Фун Дзіньсюнь у Кітаі даведаецца, што я захрас на квесце ў готыцы, у пэўным моманце, я думаю, ну, як бы гэта ніяк не паспрыяе нейкай бяспецы маёй, ну і дзяржавы нашай таксама, ніяк не паўплывае на яе прабіццё яе бяспекі Абароназдольнасць. інфармацыйнай. Абароназдольнасць, так што я неяк за гэта, калі шчыра, я нічым такім з діпсікам не дзялюся, ніякай інфармацыі, выключна такіх вось момантаў. Значыць, гэта вось прям быў моцны такі блок. Былі моманты, калі там персанаж стане просто, вось он мне кажа: я цябе адвяду. Я кажу: пагналі. Ён ідзе, раз, на нейкім мосце стаў, і ўсё, ён не ідзе нікуды, ён там круціцца. Всё. Ты не, я яго і пхаў, і біў, што ён так не зрабіў. Прыйшлося перазагружацца і пачынаць квест спачатку. То бок это вельмі непрыемныя рэчы. Але вядома, што ёсць проста, як я казаў, аглядзе, ёсць проста нейкі аванец, ёсць нейкі колькасць, чаго ты можаш дараваць. Вось ты даруеш, і потым даходзіш да моманту, калі такі, не, ну, уже харэ. Вось я нагуляўся ў готыку, там, амаль ад 40 до 50 гадзін, там, Steam паказвае 50, але трэба ж разумець, это нейкія АФК моманты, просто гульня была ўключана, ці там яшчэ нешта. І там ёсць сюжэтны монстр, дэман, які павінен прапусціць цябе да мага, і ён дае табе задачу забіць там пару галемаў. І вось я пайшоў, я забіў усіх галемаў, змарнуў на это час, сабраў усе там іх сэрцы, там вогненнае, ледяное, там яшчэ каменнае, прынёс яму, а ён не хоча са мной гаварыць. Ну ўсё, то бок там адсутнічае кнопка размовы, ён проста вісіць у паветры і ўсё. І я ўжо і тое, і гэта, пішу, і штучны інтэлект, што рабіць? А ён кажа, ну тут складана, таму што няма, па сутнасці, ніякіх варыянтаў нармальных. Ніхто не разблакаваў ніяк гэтага чэла, то бок там трэба паспрабаваць прайсці яшчэ. Я такі, як уявіў сабе, што мне трэба зараз зноў забіваць гэтых 3 галемаў, а там захаванне старое. Я такі, ўсё, я ўжо не, уже харэ, ужо ўсё. І прикольны момант у тым, што як толькі я выпусціў відэа, загрузіў на YouTube патронам, ну, на Patreon, усё, праз гадзіну выходзіць інфа, што яны выпускаюць патчы, пішуць, і першым пунктам
выпраўлення стаіць вось гэта выпраўленне квеста з дэманам Ксардаса. Я такі ёкарны бабай, Володя, дзе ты быў раней? Не маглі вы на пару дзён, ну, крышачку раней выкінуць гэты патч. Ось, так што як бы яны ўсе разумеюць, што ну выправілі самы, як яны лічаць, самы страшны, таму што там прям блок быў моцны, сюжэтны. Ну і агулам яна вельмі класная, але вельмі шмат вось такіх дробных недапрацаваных момантаў, і яны напэўна камусь яны могуць вельмі падпсаваць уражанне. Ведаеш, асабліва калі няма калі ты не заходзіш у гульню з авансам, ну калі такі, ну тыпу, я ведаю, што яна будзе забагаваная, але я вельмі люблю РПГ, мне вельмі падабаецца готыка, ці я хачу, каб яна мне спадабалася, тады вы, магчыма, у вас будзе вялікая браня для таго, каб адбівацца ад усіх гэтых багаў і вытрымаць увесь ціск ад іх. Але такому чалавеку, які не гатовы, гэта можа быць, ну гэта можа напружваць, гэта просто, ну гэта рэальна можа напружваць. Тыпу ты гуляў, потым нейкія блокі, ідзі шукай, нейкі чытай у інтэрнэце, як гэта ўсё выправіць. Там адзін з гэтым дэманам Ксардаса, там трэба адкаціць версію, там тое сёе. Я ідзі ты ў сраку, буду я зараз табе яшчэ версіі нейкія адкатваць, каб нейкага дэмана там пабіць. Всё, я такі, всё, давайте, харэ з гэтым усім. І што, это рэклама такая ў YouTube у цябе? Не, это немец, то есть ютубер сам Это немец. рекламует. Я думаю, тут мое відео, думаю, откуль это там такое? Я такого там у меня не было. Я говорю, это самое. Карацей, ну, багаў шмат. Багаў хапае, але трэба разумець, што, ну, ёсць яшчэ такія цікавыя багі, калі у нас ёсць час. Значит, багі, не толькі багі, а адчуваецца недапрацоўка ў моманце, калі ты як бы крышачку абганяеш гульню. У тым сэнсе, што ёсць нейкі квест, умоўна. Мне кажуць, вось трэба схадзіць у той-то лагер, знайсці дзядзьку. Ну, напрыклад, там, індрыжыха нейкага. Вось, схадзі, знайдзі яго, бо знік ён, і ты такі ідзе, і падказка як бы, што ён вучань нейкага там іншага індрыжыха. І ўсё, гэта ўсё, што табе даюць, ну, трэба разумець, гэта готыка, то бок там ні маркераў на карце, нічога, табе не скажуць канкрэтна, дзе шукаць, у якім хаце, у якой, дзе то будзе сядзець, цябе чакаць, а вось проста, што вось ёсць гэта, і ён вучань гэтага, ўсё. Калі ты ведаеш кагосьці з гэтых двух, ужо добра, то бок ты будзеш хаця б прыкладна разумець, куды ісці. Дык вось момант, і я неяк не прыдаў значэння таму, што ён вучань гэтага там некага настаўніка, і я зразу пайшоў шукаць. Шукаў, нешта не магу знайсці. Такой, да дзе хрэн гэта маянэзавы, дзе яго хата, дзе яго хібара гэтага індрыжыха. Пайшоў шыі спытаць. Дзе? Я магу знайсці хату, ну, тыпу, нібыта заблочыўся, ну, не заблочыўся, на паквесце падтупіў, не магу знайсці. Ну, кажа, ну, так там хата, тыпу, знізу яна стаіць. І ўсё, ну, далей, вядома, не глядзеў, што трэба рабіць. Усё, заходжу ў гэту хату, яго знаходжу там прадметы квеставыя, якія трэба было знайсці, нібы там малюнак шахты, куды ён пайшоў, туды-сюды, і ўсё, думаю, ну, вось, у мяне ўсё ёсць. Вось малюнак шахты, я веду, дзе гэта шахта. Ну, сапраўды, я запомніў, дзе это месца, я, ну, такое маляўнічае, ўсё, я спачатку гульні, ўсё, пайшоў туды. Праз усю карту я туды прывалокся, няма нічога. Аблазіў усю шахту, зверху, знізу, справа, з гэтага, няма нікога. Не шахта зачынена, трэба ключ, дзе это ўсё незразумела. Хадзіў, думаю, ну, нейкая фігня. Зноў да шыі пытаю, што рабіць? Дык ён кажа, дык там павінен стаяць чэл. Я кажу, няма ніякага чэла. Ён кажа, ну, павінен. Я такі думаю. І тут у мяне спрацоўвае досвед ужо гульні. Я разумею, што нешта магло пайсці не так. Я разумею, што, можа быць, не проста так мне напісалі, што ён вучань нейкага там дзядзькі. І аказалася, правда, што квест спрацуе толькі ў тым разе, калі я не адразу пайду ў хату да гэтага індрыжыха. Ну, неяк выпадкова знайшоў, такі пайшоў і знайшоў яго хату ў гэтым лагеры. А спачатку я павінен падысці да гэтага настаўніка. І, тыпу, там ахоўнік, ён скажа, ну, тыпу, гэты чэл, ён ужо знік, як некалькі дзён, а хата яго там стаіць. І толькі пасля гэтай размовы, калі я прыйду ў гэтую хату, знайду гэты малюнак шахты, пайду да гэтай шахты, там я знайду, там будзе стаяць чэл ужо, ну, сюжэтна, які прасуне квест далей. То бок,
Квест не спрацаваў таму што я не падышоў да канкрэтнага NPC, які па сутнасці не выконваў нейкай суперролі, а я калі напрамую пайшоў і знайшоў хату гэтага чэла і як бы ну зрэзаў. Всё, квест не спрацаваў. Калі моцна дакалупвацца, я думаю, што квест павінен быў спрацаваць бы. Ну калі б гэта была больш глыбокая распрацоўка квеставая, то ён больш імерсіўны свет, то бок імерсіўнасць прысутнічае, да? Калі ты можаш выконваць квесты рознымі варыянтамі. То бок не абавязкова ты там павінен усім хадзіць весці дыялогі з усімі персанажамі, ты нешта можаш ведаць і ты можаш як бы сам пашанцавала табе сам выканаць квест. Вось гэта менавіта адрознівае імерсіўнасць праходжання. І хоць яна тут заяўлена, вось такі моманты ёсць, што это вядома не дакалупка абазначэнне, што магчыма не ўсе моманты даробленыя, не ўсе вось гэтыя дрэвы сюжэтна-квеставыя, это вялікія страшныя ў праграмістаў, калі паказваюць разгалінаванне дрэвы, як могуць весці там дыялогі квесты як у залежнасці адно ад аднаго, это вялікія страшныя карціны, магчыма там не ўсё не ўсё дароблена прям до конца і ўзаемасвязана, таму крышечку трэба быць асцярожней і не пёрціся прям 100% імерсіўнасць, а ўсё ж таки ісці па квеставай дарожцы сцежцы, і тады магчыма гульня вас не заблакуе. Ну ці пачакаць пару гадоў, пакуль яны ўсё прапатчыць. Але готыку арыгінальную дагэтуль не прапатчылі, яна там ўсё забагаваная, як пішуць, готыка без багаў гэта не готыка. І я скажу, гэта можна разглядаць як адмысловую працу распрацоўшчыкаў паглыблення ў рэтра-геймінг. Типу, ты хочаш рэтра-геймінг, на ты багаў паболей, разбірайся. Так, вось табе блог па квестах, разбірайся, ідзі на форумы, чытай, як гэта ўсё, пампуй сейвы чужыя, гэта ўсё стаў. Хацеў рэтра, на табе рэтра. Ось. Так што, яна класна в этом сэнсе, і дадам, калі у нас ёсць час, такі, таксама там квесты пабудаваны па прынцыпе таго, што не ўсё табе разжоўваецца, не ўсё падаецца. І я такі у аглядзе казаў так паверхнева пра квест, пра набыццё падлаеда. Падлаеда это слово, напэўна, такое ў беларускай мове няма. Падальшчык, я шчыра не знайшоў слоўнік. Падальшчык, падлаед. Значыцца, можна ж перамяшчацца на ім, то бок можна навучыцца ездзіць як вершнік на падлаедах, але для гэтага трэба адмысловы дзядзька, які цябе навучыць. І сам прыкол тым, што ніхто не кажа, ты просто прыходзіш да яго і кажаш, навучы мяне мне. Ты такі, ў сэнсе, навучы мяне, адчапіся. І ўсё, ён просто ніяк на цябе не рэагуе. Аказваецца, яго просто трэба дадзяўпсці. Там некалькі разоў яго трэба казаць, дай, навучы. Ён такі, да ты дастаў мяне, дастанеш ты і мёртвага, навучу, каб ты адчапіўся да мяне нарэшце. Усё. То бок гульня, магчыма, недзе ёсць, магчыма, недзе, калі з кім нейкім персанажам ты пагаворыш, ён табе скажа, так, што гэты там, можа, упарты нейкі, яго трэба дастаць. Але я падышоў, я так даволі так старанна вывучаў свет і глядзеў, з усімі гаварыў, і ніхто мне не сказаў, ніхто не падказаў. Гульня ніяк не гаворыць пра тое, што проста з чалавекам трэба 5 разоў адну і тую ж адзін той же выраз яму сказаць, каб ён нарэшце пагадзіўся і навучыў цябе. Бок гульня вось такая. Яна вось так у нас квест вырашаецца. Як датумкаць? Вось неяк жа людзі датумкаваюць, неяк жа ездзіць на гэтых падлаедах. Вось, так што у гэтым сэнсе яна класная. Яна класная, цікавая, незвычайная. Калі вы гуляеце толькі ў сучаснай гульні, сучаснай ролевай гульні, то досвед яе праходжання можа для вас быць незвычайным у гэтым сэнсе. Падыход да квестаў незвычайны, падыход да рашэння незвычайны, і гэта можа быць такі. Нават для нейкіх казуалаў і выклік. Ось. Сувора. Слухай, пакуль ты тут расказваў, навіна Джастын, я не памятаю, ці абмяркоўвалі мы гэта ў відзіку, ці гэта было яшчэ до таго. Але Apple, я дзесьці пісаў, што Apple збіраецца падняць цэны на свае макі, айпэды, макбукі, і карацей, на жаль, не так даўно пра гэта сказаў сам Тім Кук, ужо амаль што былы CEO Apple,
прайшло, можа, тыдзень прайшоў з той пары, і зараз я гляджу на The Verge навіна пра тое, што сапраўды шмат якая тэхніка падаражала, і гэтае падаражанне, мушу сказаць, вельмі значнае. Таму што вось гэта версія 14 цалёвага MacBook Pro з 1700 до 2000, то бок на $300 падаражала. Тады казалі, што гэта звязана з памяццю. Версія 16-цалёвага MacBook Pro нейкая, тут не зразумела, што па канкрэтных ёмістасцях памяці, але тут з 2500 до 3000, то бок плюс 500, а гэта 2500 і 500, гэта 25%. На 25% падаражала. Не 25, чакай, на 20. То я памыліўся. Ну, І MacBook Air таксама на $200, iPad нейкі, так, тут на 150. Ну, карацей, у мяне была ідэя паспець да падаражання што-небудзь сабе прыхапіць, але, пэўна, я ўжо не паспею нічога прыхапіць. Ну, толькі калі сёння ты зараз пабяжыш, жэш Apple Store, там ухопіш што-небудзь. Ну, так, M4 Max Studio з 2000 до 2500. Жудасна, 25%. Гэта сапраўды жудаснае падвышэнне цэнаў. Просто жах. Вось, гэта моя нерэалізаваная боль. Вы гэтыя цэны ўбачыце у тэлеграм-канале які-небудзь, відзіце, гэта я хутчэй у свой асабісты ўжо запосцю, а на гэтай відэаверсіі вы зразумела, ці ў суботу ранкам, ці ў нядзелю ранкам пабачыце. А пакуль давай вернемся, пэўна, да гульнявых навінаў. Не навінаў, а пэўна такіх уражанняў. Я хацеў падзяліцца ўражаннямі ад дэмкі гульні 1666 Амстердам. Нагадаю, што гэта гульня, якая была анансаваная на Summer Game Fest, здаецца, і анонс быў сустрэты ў сродках масавай інфармацыі даволі так хайпова быў. Яе гэтую гульню робіць Патрыс Дазіле, і ён былы крэатыўны дырэктар THQ і Ubisoft. Ён знакаміты тым, што рабіў першыя дзве Assassin's Creed. Але бяда ў тым, што пасля вось гэтых дзвюх Assassin's Creed ён лічыць, што больш нічога не зрабіў. Прынамсі, калі глядзець на ягоную старонку на Вікіпедыі, то тут можна ўбачыць, што ён выпусціў нейкую гульню Ancestors The Humankind Odyssey, у якой даволі кепскія адзнакі сярод крытыкаў. Там на метакрытыку 64 са 100, на ПК гэта, ну, мякка кажучы, не вельмі. Што гэта за гульня? Я, па праўдзе кажучы, не памятаю. 64, ну, гэта нават не прахадняк, гэта гаўняк. Ну, гэта гаўняк, сапраўды, тому што звычайна там 8-7 ставяць, калі там штосьці такое. Ну, вось, гэты чалавек стварыў два першых Assassin's Creed як крэатыўны дырэктар, Prince of Persia Sands of Time, але з той пары лічы, што з 2010-го у яго некай новай добрай гульні не было. Прайшло 16 гадоў, ён выпусціў... І знак, я табе скажу. Ну так, ветэран, як кажуць, гэтага самага Assassin's Creed вяртаецца з новай цудоўнай гульняй. У самой гэтай гульні даволі таксама балючая нібыта мінулае. Калі Дазіле зваліў з Ubisoft, ён пайшоў у THQ, дзе прапічыў вось гэтую ідэю вось гэтай гульні. Праз годзік прыкладна пасля таго, як ён туды прыйшоў, як там, здаецца, пачалі працаваць над гэтай гульнёй, THQ збанкрутавала, і яе зноўку купіла Ubisoft. І Патрыс Дазіле зноўку апынуўся ў лапах Ubisoft, і ягоная гульня таксама перайшла да Ubisoft. Вось, ён доўга змагаўся са студыяй Ubisoft за тое, каб забраць правы на гэтую гульню назад і нарэшце зрабіць такой, якую ён яе хоча зрабіць. І па выніку яна была анансаваная, і вось з'явілася ў Steam яе дэмка. І дэмка не суадносіцца з тым хайпам, які быў вакол гульні, вакол анонса, прынамсі, як мне падалося.
Гэта такі 30-хвілінны пралог, дзе, на жаль, табе не даюць нейкі такі вертыкальны срэз гульні, то бок табе не даюць зразумець, як гэта будзе гуляцца, пра што гэта будзе гуляцца, табе не даюць дзесьці нейкі кавалачак сярэдзіны гульні, дзе ты мог бы задзейнічаць нейкія здольнасці свайго персонажа ці просто нейкі больш-менш цікавы геймплей паглядзець. Табе даюць вось такі пралог дэма, і пачынаецца ён някепска, в прынцыпе, цікава. Ты тут ужо нейкая чараўніца вядзьмарка, не зусім вядзьмарка, там ёсць, зразумела, па лору гэтай гульні ёсць нейкае спецыяльнае племя, якое існуе тысячы гадоў, і гэтага племені ёсць нейкая ўсялякая магія такая, якую ён можа рабіць. І вось гэты пралог, першыя хвілін 5 ён нармалёвы, а потым ты трапляеш, на жаль, у будучыню, дзе ты ўжо пачынаеш гуляць за зусім нецікавых персонажай. Магчыма, гэта толькі праз тое, што яны тут хочуць расказаць, яны гэта ўсё паказваюць. Але вось гэта частка з будучыні, яна максімальна нецікавая. Яна зроблена неяк крыва і коса. Тут выключна хадзілікі. Ты бродзіш, там нейкую кніжку трэба знайсці, падаць, прынесці, ходзіш каля гэтых паліц, націскаеш адну і тую ж кнопку, гераіня нібыта правярае, ці ёсць гэтая кніжка на паліцы, якую вы там шукаеце. Ну і дыялогі даволі такія, скажем так, сярэдненькага ўзроўню пабудаваны. Ты, у цябе там памёр бацька, ты прыйшла да нейкага знаёмага бацькі, у цябе апынуўся ліст незразумелы, дзе напісана, дзе тое, што напісана на гэтым лісце, немагчыма прачытаць, праз тое, што яно нейкім чынам абаронена. Вось такім чынам абаронена, ты нічога не можаш прачытаць, і карацей, не трэба знайсці нейкі артефакт, который дазволіць табе гэта ўсё прачытаць. І як раптоўна апынулася, што бацька табе даў кулон, праз дапамогай гэтага кулона таксама гэта ўсё можаш прачытаць. Ну, карацей, пасля гэтага нецікавай часткі пачынаецца наступная нецікавая часткі гульні, дзе ты ўжо апынуўся на месцы гэтага бацькі. І як я сустрэў вашу маці, вось прыкладна такі пачынаецца варыянцік. Чаму 360 у мяне тут усё ўпала. Вось, ну і ты, карацей, ідзеш з маці, бацька з маці вось гэтай дзяўчыны, ідзеце проста праз нейкі даволі вялікі дом, рэстаран у Амстэрдаме, і падымаецеся ў пакой, дзе ў гэтым пакоі адбываецца зачацце. Вы робіце дзяцей, але апынулася, што гэта не проста зрабіць дзяцей, там нібыта нейкія рытуалы. Ну і карацей... Ну за мерзоцце! Я стары чалавек, я не хочу на такое глядзець. І потым ты апынуўся гэтым коцікам, які зноў кудысьці ідзе і прыгае. А коцік падглядаў, як мужчына з жанчыны займаліся сексам? Так, гэта нібыта бацька вось той дзяўчыны з першага будучага, які шпёхае ейную маці, і ён потым ператвараецца ў кота, і потым гэты кот ідзе і трапляе ў вось такі партал, і ён, гэта ўсё закальцоўваецца, не ведаю, што тут адбываецца з Ютубам, гэта, пэўна, праз Windows, нават Ютубу сорамна такое дэманстраваць. Вось, гэта ўсё закальцоўваецца, і ты зноў трапляеш на вось гэтае дрэва, якое мы там бачылі ў пачатку, і тыпу з'яўляешся тым коцікам, якога абірае вось гэтая вядзьмарка сабе, і ты дае скачаш, і на гэтым, у прынцыпе, ўсё заканчваецца. То бок, 30 хвілінаў усяго гэтага, гэта даволі такі крываваты брадзілік з нейкімі, ну, ўжо так напісанымі, прыцягнутымі за вушы і дыялогамі, у якія ты проста не верыш, ну і ва ўсю эту сітуацыю, што адбываецца. І ва ўсёй гульні бачна, што яна тэхнічна пакуль што зроблена, ну, у дэмцы зроблена кепска тэхнічна. Яна пабудавана на нейкіх такіх ужо
часам гатовых асетах. Тут знайшлі асеты, якія зробленыя штучным інтэлектам, і Патрыс Дэзале уже паабяцаў, што гэта проста яны прататипіравалі і гэта патрапіла выпадкова ў гульню, у фінальнай гульні гэтага ўсяго не будзе. Але дэмка выглядае вельмі сырой і агулам не адлюстроўвае тое, што дэманстравалі дзесьці, магчыма, вось тут будзе, а магчыма і не будзе гэтага моманта. Ну так вось крыху тут паказваюць менавіта трэйлер гульні, тое, што адбывалася ў трэйлер гульні, зноў чамусьці якасць упала. Вось. І агулам дэмкі ад уражання, такія ўражанні ад дэмкі не толькі мяне такія кепскія, там на стыме ў яе вельмі ўсё кепска, таму што вельмі адрозніваецца ад таго, што вось у гэтых трэйлерах прадэманстравалі без аніякай бойкі, з даволі нецікава напісанымі дыялогамі і спрэчнай гісторыяй з пераключэннямі ў будучыню і назад. Карацей, я хайпа пакуль што не зразумеў, і калі выйдзе, і тое, як зараз выглядае вось гэтая дэмка, тое, наколькі яна выглядае недапрацаванай, здаецца, што чакаць гэтую гульню прыйдзецца яшчэ даволі доўга. Цікава, куды знік грудзі. Так. Бачиш, що це робиться? Та ні я. Перагрэлася, можа, камера. Да ні. Все это самое, англосаксы. Тут хмари, хоча... Гамасапіенсы атакуюць. А, вось, это яны. Ну. Вось, карацей, калі першапачаткова мне падалася цікавай гэтая гульня, то, што я паглядзеў на трэйлеры, то дэмка усялякую цікаўнасць насамрэч адбіла. Магчыма, праз пару гадоў, калі ўсё ж такі яны сапраўды штосьці даробяць, а не вось у такім нейкім даволі спрэчным выглядзе штосьці выпусціць, то гэта ўжо можна будзе разглядаць і абіраць, што з гэтым рабіць, гуляць ці не гуляць. Так, я тебе зразумеў. Ну, я тебе так скажу. Мне хапіла трэйлера. Я таксама бачыў гэты хайпанелус, типа, Амстердам. Я такі, што? Паглядзеў трэйлер такі. Моя такая рэакцыя. Я такі, нейкі каты, жанчыны, я что-то нешта ўжо, я адразу такі думаю, нешта тут запахла нечым нецікавым. Я такі адразу скіпануў, і вось бачыш, добрае, што скіпануў. Ну, дзякуй, што пагуляў за нас і сказаў, што гуляць у гэта не трэба. Ну, там такая нейкая гісторыя не суперцікавая, калі вы этой сексы показалі, я ўсё зразумела. Усё з вами зразумела. Так, что ты там? Про Фейткіпера раскажаш? Давай. Крышечку. Таму што я нават уранні... Ну, па-перше, я запусціў Фейткіпер. Дзякую Алексею Гулеву падагнаў мне ў Steam пасля, напэўна, нашага выхаду нашага відэа, убачыў, што мы там пра яго абмяркоўвалі. Ось. Западаруніў, і я толькі вось зараз дабраўся запусціць, паглядзець. Я запусціў не до конца, я прайшоў, у мяне не было жадання праходзіць до конца, менавіта тому, што я не люблю гэты раннія доступы. Гэта як спойлерыць, гэта як вось, ну, дакранацца занадта глыбока таго, што не трэба пакуль што так глыбока занурацца, але я хацеў паглядзець баёўку і хацеў паглядзець, што, ў прынцыпе, ну, па адчуваннях вось ад гульні. Вось гэты пацук, ён сапраўды як нібы настаўнік, нібы гайд, ну ён увесь час нешта там гаворыць, ну не увесь час, але яны вядуць размовы, яны некуды ідуць там па сваіх сюжэтных справах, і вядома, што пацук маўляе вось так, а як жа яшчэ можна размаўляць, пацук стары аблезлы, вось, і мудры, вось, ён там нейкія парталы, мне адразу згадаўся Геральт, калі наш герой вельмі не любіць парталы, але яму праз гэты партал яшчэ час трэба праходзіць, і прычым жа ён іх не проста праходзіць, он іх прамыш ухціць, калі праз іх ідзе, тыпу, цяжка яму аж там балюча, напэўна. Ну так, не, ну, тым сэнсе, што неяк даволі цікава там усё зроблена. Баёўка. Самае галоўнае, дзеля чаго я туды зайшоў паглядзець, яна не гатовая. Тое, што пісалі, што яна не гатовая, не адчуваецца, яна, сапраўды, яна не адчуваецца. Не адчуваецца нішто, калі ты б'еш, не адчуваецца вось адлегласць. Вось нават тут можа паглядзець камера, нібы вось, як там, рыб'е вока, да?
Мгм. Нібыта ты вось не адчуваеш адлегласці да і вось калі б'еш нагой, яно сапраўды ты не разумееш, на якой адлегласці б'е нага. Нага б'е, такое адчуванне, што нібыта там на 3 метры. І Мгм. зброя, і няма зусім адчування таго, дзе вораг, ці патрапіць ён па табе, ці не патрапіць ён па табе, ці ну што ўвогуле з'яўляецца хітбоксам, куды Мгм. трэба біць. Яно не адчуваецца. Удар па целе ворага не адчуваецца такого, што ты такі Мгм. уляпіў, і яму ж там уляпілась. Так, целы вось так вот лётаюць, яны як такія як лялечныя, без костак яны разлятаюцца, падаюць, валяцца. Ось, умоўна, ты б'еш нагой, і персанаж нібы ўся фізіка ў ім адключаецца, ну, у гэтым гульнявым Мгм. рэдактары, Ну, і такі па балванчык. рухавіку ён просто улятае, ўсё разлетаюцца ў розныя бакі, ён валіцца, а потым зноў стае, ну, нібыта ўключаецца. Ну, і так не вельмі ну, і слова імпэт, ну, у сэнсе Мгм. не імпакт. Мгм. Яно тут прям вельмі моцна падыходзіць, што не адчуваеш ты нічога, што робіш, ні ўдары, ні што там зачапіў ворага, не зачапіў. Хаця вось ёсць вось гэты момант, што ты вось куды ты трапіш, яно нібы там і пакідае нейкія раны, і Мгм. ёсць сапраўды нейкія там дабіванні, калі там моцны удар, і яму там і ось куды нібыта так атрымліваецца, нібыта вось куды там трапіў меч ад моцнага удара, нібыт там вось чарапушка і разляцелася. Але ўсё роўна вось гэтыя мадэлі персанажаў, яны нібыта не ўзаемазвязаны. Той, хто б'е, Мгм. і той, хто атрымлівае пашкоджанні, нібыта яны знаходзяцца ў розных сусветах у гэты момант. То бок нібыта таму проста Фізічных. Мгм. прыходзіць сігнал, што па табе папалі, і табе трэба нешта зрабіць, а не таму, што сапраўды ён атрымаў там удар мячом ці сякерай. Чакай. Зайшла гонять собаку, дети все одразу забежали, все, давайте. Як той мем, ты бачыў, дзе Так, так, так. созвон, сидит чел, это самое, тут отчиняются двери, заходит одно дитя на ходунка, потом другое. А потым маці як Так, ну, Джеймс Мася Бонд. забегає, хапає усіх і намагається їх витягнути, це саме. Так що тут нічого не відчувається. Мне это самое магія даволі так дзіўна, это самое. Ласка, глядзіце. О, Прыйшла. прывітанне. То Зараз. бок яна не адчуваецца, і мне не супер спадабала. Гэта тыпу вось праўда сказалі, патэнцыял вялікі, ён ёсць, тут ты Мгм. прям адчуваеш, што ён ёсць у гэты патэнцыял, але яны просто не зрабілі яшчэ. Ім трэба прям да халеры яшчэ часу сесці, разабрацца з фізікай, разабрацца з узаемадзеяннем персанажа, як яно там будзе ўсё пападаць, гэты хітбоксы, але яно можа быць класна. Гэта 100% пакуль што выглядае калідорна. Гэта некая вандроўка, это не там не вялікі свет, не хадзі, а пакуль што выглядае вось калідорна, там месцы, ты просто ідзеш і па сюжэце нешта адбываецца. Вось дрэва скілоў даволі такое вялікае, насамрэч, так паглядзеў, табе і маг можна, і у мага, і ў мілі дамейдж, і ну там арчер я не ўбачыў, ці можна быць арчерам лукаў, можа быць і ёсць. Ну я па-першых там паўгадзіны гадзінку, колькі я там пахадзіў паглядзеў, я не ўбачыў там нейкай дальнабойнай зброі, хаця ёсць магія і адразу даюць шмат яе, ну зноў такі ранні доступ, Мгм. як дымка. Там і замарозіць, і падпаліць, і ад сябе там адапхнуць ёсць. Прыгожа выглядае адносна, адносна чаму, магчыма проста, што пуставата яшчэ. Бок Мгм. нібы нават скалы, нібы нейкія праходы, нібы нейкія там нават маленечкі такі паселішчы, ну супер маленькія на пару чалавек. Але нібыта яшчэ вось не хапае, не даставілі мадэляў, не даразмалявалі сцены, не дарабілі яшчэ. Так што шмат у чым выглядае не дарабілі, патэнцыял ёсць, прыгожыя. Але тут таксама трэба быць асцярожна, таму што мне адразу паставіла ультра high difficult edition 4К якасць, і оно прям адчуваецца, што яно так з напругай, так з натужкай ішло, што калі і гэта ну як бы толькі частка гульні, там колькі 2 гадзіны з 15 з 16 яны абяцалі. Што калі карты лакацыі будуць болей, то ім там з аптымізацыяй трэба будзе нешта зрабіць, таму што ну так
Мгм. Чувалася так, что я нават крышачку скінуў, таму што не до конца спраўлялася. Так што патэнцыйшал ёсць, выглядае няблага, так брутальненька. Адчуваецца вось такі дух, што вось не казачная гісторыя, там такая вось, ён персанаж сам брутальны, ўсё нешта такое грубае, ўсё такое нейкае. Так што будзем глядзець, сачыць і чакаць. Так, што там паказвае 6000. Ну, так, на старце ў іх быў пікавы онлайн. Зараз ён, зразумела, зменшыўся, таму што там все ўжо пагулялі, контенту не так ужо шмат. Але гледзячы па тым, колькі на стыме ў іх водгукаў 5500, гэта даволі шмат, шмат. мушу сказаць. Яны ўжо, пэўна, так шмат прадалі копій гульні па такой цане невялічкай, як яны потым збіраюцца круціцца, цікава, мне не зусім зразумела. Ну, Ну, магчыма, у іх ёсць выдавец, згадаюся. так што все нормально. Каб яны былі без выдаўца, то не, а у іх жа ёсць выдавец, калі не памыляюсь, цешкі Нордзік. Так што ўсё ж такі на заробак ім, напэўна, дадуць на хлеб. Можна масла не дадуць, а хлеба дадуць. Так што Галоўнае, каб пад дупу ногой не далі. Все остальное можна Так. перажыць. Хлеб і масла. Бляха, есці захацеў. Не ведаў. сало, бачу, сёння я сёння паказваў сало. Ось сало, ну, это сам Так уже я смачнае, паем халера сала. яго. Салёненькае такое, Спадзяюся. як трэба. Ой. Праблема ў тым, што калі паясі, то хочацца спаць, асабліва зараз днём. Вось менавіта таму і кажуць, што творца мусіць быць галодным. Бо калі б ён не быў галодным, ён бы ўвесь час хацеў спаць і нічога б не тварыў. Так. Ну, але ж я табе могу сказаць, што я жыццёвы досвед падказваю, што ты можаш есці, можаш не есці, але ў дзень усё роўна чамусьці хочацца спаць. Это, напэўна, ўжо ўзроставая тэма. Тыпу, батарэйкі на цэлы дзень не хапае. Ну, а ты у колькі ўстаеш? Калі у вас пачынаецца дзень? Ну, па-рознаму, ну, каля 8. Ну, я 8. устаю Мгм. у 8. У мяне дачка цэлую ноч спіць спакойна, без нейкіх праблем. Ну, можа там пакруціцца, там яшчэ нешта. У колькі абкладаеце? 9, паловіна 9, Мгм. бо яна так добра спіць. І мы добра спім, і ўвечары можам спакойна пайсці агарод паліць. Ну, пасля 9 вольны Агарод час. паліць. І сябе паліць півам. Добра, давай тады яшчэ коротка. Апошняе пра Stronghold, напэўна, сказаць. Зусім не шмат. Мне ёсць... Ой, што тут, які цікавы трэйлер. Ну, гэта, пэўна... Халера, не тое. Так, давай будь гэта адчынім. Нейкі. Карацей, я пагуляў у Stronghold, у дэмку, крыху, там, можа, паўгадзінкі дзесьці. Пагуляў толькі ўчастку, звязанай з эканомікай. Там ёсць, калі ты знаходзішся ў меню, там ёсць магчымасць абраць, што менавіта ты хочаш паглядзець у гэтай гульні. Я паспеў паглядзець менавіта эканоміку. І вось што хочу сказаць. Ну, там даволі проста цябе навучаюць, тыпу, што пабудаваць, як, што з чым узаемазвязана. Гульня выглядае цікава, менавіта візуальна цікава і так прыгожанька. Калі, зразумела, ты это ўсё разбудуеш, так правільна па фэншую там расставіш, дзе трэба якія збудаванні, дзе там самае пчаляроў выставіш, дзе сады разаб'еш, дзе потым сцены будзеш будаваць. Гэта ўсё выглядае прыгожанька здалёк. Вось, але я штосьці ў гэта пагуляў, і я адвык ад той прастаты, якая была ў стратэгіях мінулага, калі ты націскаеш стварыць там лучніка, і у цябе з казармы выходзіць лучнік. А гэтых самых жыхароў не менее, умоўна. То бок гэта неяк адно з адным не звязана. Ты будуеш хату, і ў гэтай хаце з'яўляюцца людзі. Неяк так я... Такое адчуванне, што я крыху гэта ўжо перарос, таму што цяжка ў гэта паверыць. Ну і вось у такого кшталту гульні цяжка... Карацей, гэта не выглядае зараз для мяне цікава.
Але як я казаў, уражанне такое кароценькае, гэта вельмі падобнае да старых гульняў, але толькі ў нейкай новай такой вокладцы, у новай графічнай сістэме. З таго, што я паспеў памацаць, гульнявыя сістэмы нібыта выглядаюць такімі, як і раней былі. Тут толькі там з'явіцца умоўна нейкія рандомныя падзеі. У правым верхнім кутку можна бачыць тут нейкія картачкі вылазяць, якія будуць розныя там негатыўныя ці якраз такі наадварот добрыя параметры дадаваць. Але мне штосьці было не вельмі цікава па першым паўгадзінам у гэта ўсё гуляць. Зразумела, трэба занурыцца глыбей, паспрабаваць, магчыма, яшчэ бойкі, але неяк і з тымі бойкамі, якія былі зараз у гэтай гульні, гэта выглядала таксама даволі сумна, калі ў цябе проста лучнікі і гэтыя самыя збройныя, ты правай кнопкай клікаеш, каго біць, і яны ўсе лятуць біць гэтага чалавечка, гэтага бандыта. Ну, не ведаю. Гэта зразумела. Пасля эканомікі якога-небудзь Монарлордс ты такі заходзіш сюды. Што тут робіцца, да? Ну, так, зразумела, гэта жанр такі, і яно, пэўна, так і павінна быць, і гэта ж ўсё ж такі Stronghold, яно так і раней выглядала, але з іншага боку, пэўна, ну, карацей, выглядае, нібыта гэта будзе не для мяне. Я не ўпэўнены, што мне гэта будзе цікава ўсім гэтым займацца. Вось, дэмка зараз даступная ў Стыме, з'явілася зусім нядаўна, таму калі ў вас ёсць нейкія настальгічныя цёплыя ўспаміны пра гэтую серыю гульняў, ну, націснуў, і ў цябе адразу нейкія 4 лучнікі з баракаў павыскоквалі. Вось, то таксама можаце памацаць, але я ўжо не так моцна чакаю, як мне гэта падавалася пасля таго, як я пабачыў першы трэйлер гэтай гульні на PC Gaming Show. Я яшчэ памацаю глыбей дэмку, магчыма, там ўсё ж такі я прайшоўся па самому верху, далей будзе цікавей, але пакуль што незразумела. Карацей, неяк так. Вось. Ну, так, у нас занадта шмат зараз розных гульняў, мы Больш глыбокіх. Так, ты уже просто глядзіш, што нешта, што засталося ў мінулым, напэўна, не хочу сказаць, павінна заставацца ў мінулым, але некаторыя рэчы, напэўна, пакідаць у мінулым. Это як з гэтым самым, слухай, з факторыяў якім-небудзь, на які ты глядзеў агляд, а я яшчэ пагуляў у не ведаю колькі гадзін, але да халеры гадзін таксама нагуляў у як жа яна завецца? Нават не памятаю, як завецца гульня. Падобная да факторыо. Industrial... Не. Satisfactory, не? Не. Там якраз такі не пра Factory, а пра... Добра, я не ўспомню. Яна вельмі папулярна, там тыпу таксама ты прызямляешся на нейкую планету за чубрыка, і з гэтага чубрыка ты пачынаеш там, ён можа рубіць дрэвы, рубіць камні, будаваць нейкія розныя там таксама баракі, і карацей гэта ўсё паглыбляецца, але прышпіл у тым, што ў гэтых чубрыкаў ёсць даволі глыбокія трэйты, што яны там могуць быць наркаманамі, алкаголікамі. Это Римворld, можа? Во, сапраўды, Римворld, во. Карацей, я не ведаю, я нагуляў яе 50 гадзінаў, і гэтага было яшчэ мала. І пасля, як мне падаецца, там глыбей гэта ўсё, і вось пасля такіх больш глыбокіх механік, да чагосьці такога, што было калісьці даўно, там, 10-20 гадоў таму назад мы гулялі, яно ўжо не выглядае так цікава і так прыемна. Вось, гуляецца. Ну, конечно. Просто ўсе гэтыя гульні ў мінулым, яны, кожная гульня нібы крышачку пашырала нашыя магчымасці. Калі мы гулялі ў нейкую там першую стратэгію, такі, тут можна ваяваць. Ты ў шок ад таго, што просто можна там арміі, перасоўваеш юнітаў, яны ходзяць. Ты такі, матарфукінг, ніфіга сабе. Потым выходзіць наступная стратэгія, там ужо можна будаваць нешта, такі, ну, ўжо ты не мог сабе нават уявіць, што да такога можа дайсці. А зараз, калі гэта ўжо не ўспрымаецца, гэта цалкам успрымаецца як нармальнасць,
Няма вось гэтага эфекту, да, што цябе Мгм. уразілі, цябе фантазіі там пашырылі твае магчымасці гульнявыя. Тыпу тое, што ты хацеў раней зрабіць, але не мог, мы даем табе магчымасць зараз гэта зрабіць. Такога ўжо няма эфекту. Таму это ўжо больш сапраўды выглядае як нейкі э, рэтраградства, рэтрагеймінг. У меня так Вось. прыкладна было і з Age of Empires, тымі перавыданнямі, рэмэйкамі ад Microsoft. Я таксама штосьці памацаў у геймпасе ў свой час. І ну так, такі вось гэтыя РТС-кі я ў іх так менавіта гуляў. Барак пастроіў, там набудаваў гэтых ваяроў, пайшоў ваяваць. Мгм. Ну, типу Ну так, так, типу, так і ты было. глядзіш на, У на Rise of Nations я нагуляў у свой час проста нейкія тысячы гадзінаў у дзяцінстве, і таму ўжо цяжка да іх вярнуцца. глядзі, тут як бы нюанс, то просто той же самы Stronghold. У чым мне здаецца праблема, што яна не разумее, што яна за гульня. Тыпу, ты можаш сказаць, вось ёсць РТС. Яна РТС не робіць выгляд, што яна эканамічны сімулятор, так? Яна Мгм. просто тыпу наляпіў вось барак, галоўны сабраў армію, пайшоў тыбзіцца. Всё, тыпу эканомікі там мінімал трэба, ўсё астатняе самае галоўнае ты паваяваць, там яшчэ нешта. А ёсць ну я пра зараз, а ёсць нейкія сімулятары менавіта эканамічныя, у якіх ну можна праму пароцца, і там трэба там усё Мгм. дасканала, усе ці ланцугі вытворчасці, ўсё это рабіць. А калі вось з'яўляецца тыпу Stronghold, яна такая: у нас як бы крышачку і вось і эканомікі ёсць, і крышачку як бы і вайны ёсць, і ўсё як бы крышачку, але недастаткова. Як бы зусім глыбока яны не ўкідваюцца, што прям рабіць супер рэалістычна или яшчэ нешта. Яны такія, вось у нас як бы эканоміка ёсць, крышачку і РТС, і гэта ўсё так выглядае, тыпу, блин. Хачу РТС, ну магу взяць і гульню, якая канкрэтна вось гістарычная якая-нибудь РТС. Напэўна, нават апошняе, што Age of Empires, напэўна, 4 ці якая. Ну. Працей там яны там таксама гэта зразумелі, яны не упарваюцца ў эканоміку, яны не прымушаюць цябе ствараць суперскладаныя ты самыя, яны даюць табе гістарычныя сюжэты, нейкія падзеі, так табе то бок вось Мгм. паўдзельнічай у аблозе там нейкай гістарычнай, там вось там нарманы прыйшлі вось канкрэтную бітву там пры Гасцінгсе, напрыклад, так то бок яны табе хочаш гістарычна, мы табе дадзім гістарычнае, але яны не робяць выгляд, што яны яшчэ пры гэтым эканамічная стратэгія, так чыста, ну там глядзі, каб яны не памёрлі з голаду, вось там уражай там нейкі ёсць, там трэба Мгм. нейкую пшанічку яшчэ нешта і ўсё. А тут мне здаецца, я просто чаму так кажу, я гуляў, мы на стрымах гулялі ў Stronghold, я дагэтуль не супер гуляў Stronghold. Мгм. Я здаецца, увогуле дагэтуль не гуляў Stronghold, у мяне ў свой час былі іншыя стратэгіі. І я вось гэта адчуваў, што яна просто ну вось 25 гадоў таму яна напэўна была класная. А зараз і гуляеш, ну замак, ну клас, ну там арабы прыйдуць, прычым ну кожны 10 хвілін прыходзяць 3 салдацікі арабаў, якіх трэба забіць, яны просто моцныя, ты такі ну вельмі цікава, канешне. Ну, пытанне того, што мы ўжо просто ўжо нашы межы з этой гульнявыя межы настолькі ўжо расшырыліся, што мы ўжо не можам сшырыцца ўнутр назад. Это Мгм. як ёсць у псіхалогіі паняць ну пра разуменне свету і пра свядомасць. Калі ты пашыраеш сваё разуменне свету і свядомасць, яно не можа схлопнуцца назад. Мгм. Ты ўжо як бы расшырыўся, ты ўжо разумееш больш, і ты ўжо не зможаш, ты ўжо не можаш перастаць гэта адчуваць, ты ўжо не можаш адчуваць свет тым вялікім, якім ён ёсць, ты ўжо не можаш назад вярнуцца. Тое самае з гульнямі, напэўна, што калі ты ўжо адчуў нешта іншае, ўжо даволі складана вярнуцца назад. Ну і калі яшчэ ў старыя гульні можна вярнуцца, у сэнсе прям у старую канкрэтна за менавіта пачуццямі, якія ты Мгм. калісьці адчуваў, магчыма. А калі гэта ўжо перарабліваюцца, тыпу вось глядзіце, гэта тое ж самае, але прыгажэй, это ўжо не працуе. І таму і готыка спрацавала лепей, таму што яны прям перарабілі, яны геймдызайн падцягнулі, яны падцягнулі бліжэй да сучаснасці, яны не накідалі сучасных спрашчэнняў геймдызайнерскіх, Мгм. дадалі тое, што трэба. Была крывая баёўка там умоўна. Мы вам пакінулі ў наладах, што вы можаце яе сабе ўключыць пад старую. Гэта ты для тых, хто хоча ўпароцца. Але для нармальных людзей сучасных мы не будзем прымушаць вас ламаць пальцы на клавіатуру пад 4 удары там зверху знізу это ўсё.
фігнёй займацца. Мы зробім нармальна, просто бі, просто бяры прадметы і не всё. Не будзем мы хернёй этой займацца. Але пры гэтым пакінулі, што няма ніякіх табе ні парталаў, ні маркераў на карце, нічога такога. Тыпу баланс Мне павінен быць. добра, што заўважыў пра гэтае, што калі ты пашыраеш там сваю што там свядомасць ці што ты там сказаў, Мгм. Мгм. Ну то так, цяжка свядомасць. яе назад скукожыць. І вось я ў свой час, як я ўжо казаў, вельмі шмат нагуляў і ў Rise of Nations, а гэта такая стратэжка, якая спалучае ў сабе пэўна гэта цывілізейшн у РТС, непашагавая цывілізацыя, карацей. Тут Мгм. ты таксама будуеш гарады, паміж гарадамі пракладваеш дарогі, тут у цябе ёсць эпохі ад самай пачатковай там антычнай ці самай дрэўняй да таго, што там у цябе ўжо самалёты і ракеты будуць лётаць. І ўсё гэта так праз даследаванні. Ну вось, карацей, яна была, ну, такая даволі глыбокая і эканоміка, і нейкае даследаванне, і вайна цікавая была. І калі сапраўды я зараз гляджу на Stronghold, якая адбываецца дзень якой у адной эпосе, дзе, здаецца, няма ніякіх гэтых самых даследаванняў, і глыбіня выглядае нейкая дзіўная. Тут ты хоць бачыш, як твае чубрыкі будуюць гэтыя самыя, будуе ферму, вон ідзе, і там запаўняецца нейкая палоска таго, што ферма рыхтуецца да стварэння. А там у цябе адразу гэта ўсё з'яўляецца. Ну, карацей. Ты нават успомні, як мы раней, калі мы ўпершыню у стратэгіях убачылі сістэму, што поле расце, як мы такі, ніху сабе, калі ты спачатку разрасціў, а потым глядзіш, яно ж зажаўць, яно ж там вырасла нешта, ты афанарэў от просто ад таго, што гэта прям на тваіх вачах вырас цэлы ўраджай. Ну, зараз каго ты такім здзівіш? Ну. Тут жа ж вось гэтым пытанне. Хіба што нікога. Ну. Ну што, будзем ужо закругляцца, напэўна, на гэтым. Ну. Як казалі класікі, вы занадта квадратныя. У якім сэнсе? Пора закругляцца. Такога я, конечно, не чуў. Перад тым, як закругляцца, я мушу падзякаваць патронаў, якіх я ўжо не дзякаваў некалькі выпускаў. Там мне ёсць трэд спецыяльнай галасавой падзякі. Хачу выказаць падзяку магнатам мова.хау, Дмітрую Судніку, хіміку 94, Алексею Гулеву, Алесю, Алексею Евгену Барановскому, Мармолю, Івану Янчуку, Вожыку, Георгію Пугачову, Алексею Адамовичу, Сергею Мухіну, Александру Ціткову, Алесю Карозу, Уладу Саўчынку, Алексею Гомза, Віктару К і Райдеру 13. Гэта тым, хто падтрымлівае на патрыоне больш за ўсіх, а ўсіх астатніх вы можете бачыць у бягучым радку. Як наконт далейшых планаў па тым, што будзе выходзіць на канале, я, пэўна, ці тэхнавуку, ці нейкім чынам інакш брэндзірую тое, што рабіў на відзіку там апошнія, не ведаю, дзясятак там выпускаў, дзе будзе ўжо менавіта такое больш тэхналагічна, глыбока шыічнае, навуковыя невялікія навіны распавядаць, таму што гэта крыху выбіваецца з таго ўсяго, што мы тут абмяркоўваем з табой на відзіку, дзе тут больш ужо пра Apple, пра такую тэхніку, як-то спажывецкую. Убытую, як раней казалі. Ну так. І відэагульні, гэта ўжо такое больш шырокае. Ну і калі мы з табой толькі, здавалася, крыху гэтых тэмаў, а ў нас ужо 2,5 гадзіны запісана, то на ўсё астатняе банальна не застаецца часу. Калі мы перад запісам я казаў, што там ж няма чаго пра гульні гаварыць. Нічога цікавага не адбылося. Тым часам прайшло 2,5 гадзіны. Жах. Вось, таму гэты відзік вы глядзіце ў суботу ці нядзелю. Я ад'язджаю на 2 тыдні. Не ўпэўнены, што ў нас атрымаецца запісацца, але калі будзе атрымлівацца, то мы абавязкова запішемся і будзем трымаць вас. Ён ад'язджае на 2 тыдні, я ад'ехаў ужо даўно. Таксама хацеў бы падзякаваць і спонсорам на Patreon сваім. У мяне, дарэчы, на жаль, спіса перад вачыма няма, але вам усім вялікі дзякуй за тое, што падтрымліваеце нашу такую справу. Прасоўваем беларушчыну як можам.
як атрымліваецца. Куды толькі можам і як толькі Так, ва ўсе як дзіркі. толькі атрымліваецца. Так. Таму калі ласка, як кажуць, чакайце, калі не дачакаецеся наступнага відзіка, заходзьце на куды там у Telegram канал відзіка, усе спасылкі ёсць у апісанні. Там навіны мы спрабуем публікаваць рэгулярна і нейкія больш-менш цікавыя. Так. Усім вялікі дзякуй, заходзьце да нас яшчэ абавязкова. Бывайце.